Добрый дзень, добрай раніцы. Вітаю ўсіх, вітаю Вячаславіч, вітаю ескі гаспадар. Зараз правераю гук яшчэ. Мне падаецца плюс-мінус нармальна, там у гульне, мне падаецца, гука будзе альбо цішэй, альбо грамчэй, буду пераправяраць яшчэ ў самой гульне. Ну, не ў галоўным меню, там ёсць скокі па глоснасці ў гульне. Так, ну добра. Сёння гуляем у легенды Айзенвальда. Айзенвальда. Мне падаецца Айзенвальд, ўсё ж такі. Магу памыляцца. Гульня сама па сабе нагадвае герояў моцы і магіі, але пры гэтым свая мае трошкі, ну, сваю трошкі унікальную сістэму, ну, то бок, яна падобная на герояў, але не героя, зусім не героя ў той жа момант. Мне проста прасцей за ўсё патлумачыць праз іх. Мы ўжо пагулялі трошкі, мы прайшлі пралог, мы прыкладна ведаем расклад сіл. Асноўная падзея. Галоўны герой вяртаецца дадому. Я не памятаю ўсіх дэталяў, бо гулялі мы паўгады таму. Але буду расказваць, што памятаю. Галоўны герой вяртаецца дадому, і у доме дзве праблемы. Ён не можа вярнуцца ў свой замак, па-першае, ён там лорд нейкі. Вось, уже не памятаю дакладна, кім ён там каму прыходзіцца. Вось, ён вяртаецца дадому і плануе, як бы, ну, думаў, што яго тут сустракаць будуць, але не, у яго жа хату не пушчаюць, там закрыліся ўсе. Вось, і нешта, карацей, там праблемы нейкія, таму што там, не памятаю, па-моему, нейкая праблема ў хаце здарылася. І ў выніку яго дадому не пушчаюць, а ўсе яго феадалы, якім яны як бы не павінны яму падпарадкоўвацца, таму што ён там сын лорда. Вось, яны усе паміж сабой пакрыўдзіліся адзін на аднаго і спрачаюцца. У выніку праблема такая, што нам патрэбна сабраць і армію, сабраць і людзей, і ўвогуле пачаць гэта неяк ўсё выцягваць. Вітаю, Рэгана. Вось, і гэта, у прынцыпе, ўся завязка зараз таго, што нашых асноўных падзей. Мы спрабуем аб'яднаць нашыя землі і як бы рушыць далей па сюжэту. Нейкія нюансы будзем... гэта натыўная лакалізацыя, яна нават не лакалізацыя, што самае прыемнае, так? Вось, таму будзем гуляць, вельмі цудоўна напісана яна і вельмі прыемна чытаць тэксты. Вось, у мяне, ну, я скажу, месцамі адзінае, што мне... Ну, тут легенда Айзенвальда, каб вы разумелі, яна называецца не проста так, таму што нам літаральна легенды. Вельмі шмат чаго ў падзеях адбываецца праз легенды, то бок герой размаўляе з мясцовымі, даведваецца нейкую інфармацыю, і гэта ўсё будзе расказвацца, нам расказваюцца розныя легенды, і у нас там 3-4 легенды па кавалках па крыху расказваюцца. Вось, то бок іх рэальна даволі, ну, як бы шмат, і я іх памятаю толькі прыкладна, таму не буду зараз вам спрабаваць іх распавесці ўсе. Вось, ну, казкі, вось гэтыя, казкі. Яна такі, гульня даволі змрочная, калі што, яна такая прызямлёная ўвогуле. Так, это загрузілася ўжо, альбо... Вось. Добра, зараз узгадаць, дзе што самае складанае. Абоз і войска. Узровень 3, наш рыцар нашага галоўнага героя. Норберт, гэта дуэлянт наш, гэта самы дапаможнік. У нас ёсць Фастрет асілак, жаўнер, Кляус стралок і Кіра знахарка. У нас уже трошкі войска падсабралося невялічкае, так? Так... У нас яшчэ рознага смецця ў інвентары, але, зноў жа, трэба зразумець, дзе я і што. Дзённік, вось гэта мяне цікавіла. Квест асноўны. Дарога дадому. Выконуючы загад канцлера, Штефан з Шлезвіга нікога не пускае ў замак. Штефан папрасіў вас дапамагчы даследаваць тое, што адбываецца. З яго слоў, Курт Крэйгі, мабыць, пабываў у замку і шчасна вярнуўся адтуль. Вам трэба пагаварыць з Куртам. Ён, напэўна, будзе недзе непадалёк замка Крейгаузен. 3 дні прайшло з таго моманту, як я атрымаў гэты квест. Так. Бертольд сышоў, так. Але гэта была частка квеста. Бачна банду наёмнікаў недалёка ад нас. Прапаную з ім пазмагацца, таму што я яшчэ бойку жадаю узгадаць. Мне падаецца, музыка стала значна цішэй, і гульня стала значна цішэй. Я зараз спрабую яшчэ раз гук адладзіць, бо я памятаю, папярэдні раз на запісу было не такое. Я арыентаваўся на галоўнае меню, а галоўнае меню глоснае ў разы 3. Тест. Плюс-мінус. Давайте пагляджу яшчэ. Можа быць
трошки подвышу. Музычка приемная. Ось так яшчэ. Есть? Проверка. Ну, не зуважно, но трошки лепей. Так. Часто у гульнях герой не пам'ятає, што адбывалася. Ну так, мы ўжо прызвычаліся, у нас класіка гэта. Міжусобіца. Вось два наших галоўных квеста. Дарога дадому, разабрацца. Каля замка Крейг... Где яшчэ раз? Крейгаузен. Так. Што ён просіў... Так. Курт Крейге. Так, пачакайце. Курт Крейге са мною ўжо зараз са мною, так, не? Не, няма. Трэба Курта Крейге знайсці. Ён ведае, што адбываецца, у яго спытаць. Гэта галоўны квест. Вашы васалы з заходняга берага сапіліся паміж сабою. Вы мусіце знайсці спосаб спыніць міжусобіцу, першым чынам знайдзіце кожнага з іх і пагутарыце. Хутчэй за ўсё, іх трэба шукаць паблізу іхніх замкаў. Гэта мы ўжо зрабілі. Ну, як мінімум, мы разабраліся, у чым іх там канфлікт асноўны. Вось зараз яшчэ банда разбойнікаў. Давайте да іх пойдзем адразу. Пазмагаемся. Я жадаю згадаць, як змагацца ў гэтай гульне, а не ў самы сюжэтна адказны момант. А дзе гук? Гэта ў мяне, я у сябе навушнікі падвыключыў. Бойка. Бойка выглядае у нас, у прынцыпе, як я ўжо казаў, гульня трошки прызямлённая такая, так? І тут ёсць, у прынцыпе, толькі няма такога тактычнага, што ты можаш падысці ў нейкую кропку, там улева-право. Ты можаш, твой ход і ёсць твоя атака. Гэта паскарае бойкі, таму што, ну, убірае вось гэты момант, што можна зашыцца дзесьці персанажам там і хавацца. Так што гэта спрашчае трошки. Важна толькі прыярытэты раздаваць правільна. Вось. На Elder Kings 2 адправілася 1000. Сайт гульні ўжо не працуе. Ну, я нават не ведаў, што ў іх сайт быў. Шчыра, я толькі што пра яго даведаўся. Так, давайте прыярытэты. Нам патрэбна вынесці як мага хутчэй ворагаў, так? Давайте вось так зробім. Чым раней мы вынесем некаторых персанажаў, тым менш мы пашкоджанняў атрымаем, таму што пашкоджанні, ну, як бы лячыць патрэбна. Мы ўсё ж такі тут не ў гулькі гуляем, правильно? Нас тут б'юць. Так, і лячэнне. Лячэнне нам пакуль няма... Пачакайце, у яе было вось заклён тут. Медытацыя не тое, аднаўленне, умацаванне здароўя. Вось, падвялічыць максімальны запас здароўя. Давайте да галоўнага... Не, вось да гэтага. По-моему, яго не толькі каб шмат увогуле здароўя. У яго там контратака прайшла нават. Усё, адстрэліліся. Ёсць. Зараз ад чэла справа пазбавімся. Оу, нашага жаўнера зараз б'юць балюча. Трэба палячыць яго. Аднаўленне, 18 здароўя, ён верне сабе. Ёсць. Я магу... Так, ты... Чакайце-ка, гэта ходзіць. Так, няхай ён атакуе вось гэтага хлопца. Дальняга. Таму што ён нармальнае пашкоджанне наносіць, але пры гэтым стаіць у самай далечыне і ў бяспецы. Так. У яе патрэбна медытацыя. Давайте. А то мана скончылася. А гэтая гульня, хоць і спрабую быць, яна не поўнасцю такая, скажем так, сярэднявечная поўнасцю, то бок яна не... Яна ўсё ж такі фэнтэзі, у яе ёсць моманты там, вось, лячэнне магіі невялічкай. Але пры гэтым гэтага ўсяго няшмат. Ваенная здабыча, розная... розная зброя з'явілася. Добра. Давайте паглядзім. А я магу даць нешта карысна свайму жаўнеру? Мне падаецца, гэтага панцыра... Так, можна панцыр даць жаўнеру нашаму. Ну, цікава, у нас і касцюмы, і тут некалькі слояў гэтай самай, некая нам... вопраткі, то бок, ну, рознага аддаецца. На Broken Sword 1 адправляецца 900, дзякуй вялікі. Так, што я магу яшчэ яму? Гэта ўсё зелля розныя. Я не памятаю, зелля, яны не па тыпу не аўтаматычна прымяняюцца, іх можна проста выкарыстоўваць у бойцы. Не буду пакуль даваць ніякіх.
Ну, лячэнне вось няхай. Пры гэтым я яшчэ самае цікавае, у персанажаў ёсць развіццё, то бок у кожнага з гэтага жаўнера ёсць далей развіццё і ёсць свае галіны развіцця. Гэта, блин, свая тут таксама не аўтаматычна. Ну, вось нешта такое я памятаю. Вось, просто па выглядзе не павінна. Так. Дарэчы, там нейкі замак развалены, якога у нас на мапе не адзначана. Зноў жа, вось, я зараз забраўся, і тут папялішча вёскі, так? Гэта ўсё, у прынцыпе, яно, ну, мы можам прыходзіць на тэрыторыю, якая падавалася б, там ні халер няма, але насамрэч там нешта ёсць, мы можам прыйсці, яно потым адзначыцца. Вось, я зараз... Нешта ў мяне у бота заела адна пласцінка. Давайте-ка я, ну, часова выключу, бо я не супраць, каб ён узгадываў пра гідрапанк, але ён толькі яе і фігачыць, мне нешта ўжо... Так. Выключу яе канкрэтна, паглядзім, ці адолее ён паказаць хоць нешта іншае ў чаце. О, даўно не было. Учора. Дзякуй вялікі, Рэгана. Так, папялішча вёскі. Паспрабуем сунуцца туды. Нам гэта ўвогуле не абавязкова. О, гэта я сунуўся дрэнна. Мне пытаецца, можна загружацца ўжо адразу. Ну, вы паглядзіце на гэту армію. Не, гэта не мой вораг увогуле пакуль. Суемся кудысьці, спрабуем. Увогуле гэта не наш не абавязковы квест. О, там нейкі лагер ёсць. Стан наёмнікаў. Добра. Стан наёмнікаў можна наняць. Але наняць, па-мойму, гэта павыкарыстоўвае грошы. Не толькі выкарыстоўвае грошы, але забірае іх, ну, бясконца, то бок, каб іх утрымліваць патрэбна гэтыя самыя грошыкі. І вось з гэтым у мяне, па-мойму, была праблема. Ну, іх можна наняць, каб на лагер гэта напасці, які паблізу. Гэта, ў прынцыпе, плюс-мінус яшчэ, правильно? Я на ім увесь час буду смактаць грошы. Так, мы не можам зараз сабе дазволіць, бо у нас няма аніякага прыбытку, наколькі памятаю. У нас усе нашы грошы, гэта тое, што мы прадалі там з прадметаў, з іншага, то бок гэта вельмі абмежаваная штука. Нейкая домик, вёска. Дом знахаркі Цэліны. Аповед Цэліны. Во, паразмаўляць. У гэтай сціплай, але чыстай хатцы жыве Цэліна, знахарка, якую вельмі шануюць тутэйшыя жыхары. За яе лекавыя ўзвары і замовы ёй гатовы здараваць і скрытую натуру, і знаёмства з нячыстай сілай, і нават хорошенькі выгляд. Размова. Чуў я надоечы, як апавядалі пра чорныя каралі. Але была такая гісторыя. Мне самой яе бабка расказвала. І дзяўчыну тую праўдзівей здань ейную, і цяпер часам бачыць... Так, і дзяўчыну тую праўдзівей здань ейную, і цяпер часам бачыць падарожнікі, што ідуць па дарозе паўз кляштар святога Люцыя. Маўляў, выходзіць з лесу маладая жанчына з чорнымі каралямі на шыі і кажа: скажыце абату Штэфану, што я чакаю яго і дачакацца не магу. Няхай прыйдзе ён да мяне. Я памятаю гэту легенду. Я нешта памятаю гэту легенду, але вельмі так ужо размылася. Ось, мы ўжо такое пра чорныя каралі было. А яшчэ бабка казала, быццам калі яна за абатам сваім зноўку стрэніцца, супакоіцца ейная душа і ўпадуць з ейнай шыі чорныя каралі. Цэліна, а дзе тое дрэва, которым яе пахавалі? І хто ж цяпер я гэта памятаю? Але мне бабка так паказала. Пайшла яна тады да вежы, што ў лесе за прыстанню, і з пагорка пабачыла, як сонца заходзіць, і зрабілася ёй тады прыкра-прыкра, і пайшла яна ўслед за сонцам. Так, у лесе за прыстанню, і з пагорка пабачыла, як сонца заходзіць. І там дзесьці дрэва будзе. А дрэва, то, як бабка казала, было вялікае галіністае, стаяла на пагорку. Толькі з тае пары ўжо 100 год мінулі. Таму, калі яно яшчэ і стаіць там, то даўно засохлае. Засохлае дрэва будзе, шукаем яшчэ. Добра, інфармацыя ёсць? А яна можа нешта прапанаваць нам? Напрыклад, лячэнне. А проста можна не гандалем, а я бы жадаў... О, чакайце-ка, у мяне там яшчэ ёсць. Гэта нельга апрануць. Так... Давайте яму дадзім вось гэта ўсё ж такі, вось віно гэта. Вінчык будзе бахаць. Добра. Гэта карысная легенда, слухай уважліва. Ну, як бы... Тут пытанне ў мяне да гульні ёсць пэўнае. Я жадаю рабіць дадатковыя квесты. Ну, я люблю уже рабіць дадатковыя квесты перад тым, як перасоўвацца па сюжэце, так? Але пытанне да гульні, можа я сябе... Просто там
у гульне ў пэўны момант было адчуванне, што я сябе стрымліваю, калі ну, не раблю гэтага. Ну, блин, як это патлумачыць вам? Я стрымліваю сябе, калі не іду па галоўнаму сюжэце. Разумееце? Таму што я не атрымліваю нейкія здольнасці. Напрыклад, мне замак патрэбны. І хутчэй за ўсё замак я атрымаю толькі па галоўным сюжэце. Вось, дарэчы, што цікава, я не памятаю, як тут здароўе вярнуць сабе. Так, шырокі бераг. Я магу тут прыйсці і проста пачыць. Лячэнне замало грошай лячыць усіх. А можна проста адпачыць. У церквах падаецца, так? Ну тут ёсць лячэнне па тыпу усіх-усіх. Можна персанажа вылечыць. А яны здароўе сабе не вяртаюць? Просто, ну, ад факта таго, што... Просто таму што. Не? Я жадаю максимально танна. Так, кляштар Святого Люция можно нанять, наймать не будем. 93 грошика потрібно, каб полечить усіх. Блин, не халера собі у вас патрабаванні. А давайте тады... Ага, гэта 30 монет каштуе занадта. Трэба замак. Угу. Вось таму я і жадаў пайсці па галоўнаму сюжэту, бо гэта як бы павінна дапамагчы. Вайна здабыча, яе можна прадаць. А я магу гандаль, калі ласка? Вас гэта не цікавіць, так? Блин. Хаця можна прадаць гэта. Усё смеце сваё. Гандаль. О, вось. Вось она, военная здабыча. Усё гэта прадаецца просто так. Дае грошай, і мы можам зараз палячыць усіх. Вось, палячыліся. Добра. Што у нас па грошыках у выніку атрымаецца? 118 грошай. Ну, плюс-мінус яшчэ. Тебе некалькі вассалаў. Можна з аднім пабіцца і аджаць замак з вёсачкамі. Нешта мне падаецца, гэта, ну, у мяне ж там сюжэтна неяк па-іншаму мяне накіраваць. Ну ладно, давай зараз з легендай разбярэмся. Разбяромся? У нас трэба, вось яна наша прыстань. Пагорак за прыстанню. А не тая вежа, не? О, вось сухое дрэва. Не? Разваліна агляднай вежы. Ну, гэта адзінае, што пакуль што праходзіць у галаву. Калі сонейка заходзіць, так? Дзе ў нас, колькі зараз часу? Зараз амаль поўдзень, так? Яно тут будзе, калі яно на захадзе, то яно пойдзе на іншы бераг. А дзе ён тады будзе? Яно ж трапіць халера ведае куды. Ладно, давайте ў гэтую вежу пойдзем, праверым яе. Некалі за адвагу ў крыжовым паходзе ў святую зямлю беззямельнага рыцара ўзнагародзілі... Некалі за адвагу ў крыжовым паходзе ў святую зямлю беззямельнага рыцара ўзнагародзілі зямлёй. Што? У святую зямлю? У крыжовым паходзе ў святую зямлю. Коска. Беззямельнага рыцаря, можа быць коска, ну таму што тут нейкі разбіваецца вельмі дзіўна. Беззямельнага рыцара ўзнагародзілі зямлёй. Пабудавалі першую аглядную вежу, заклалі падмурак. Аднак на турніры рыцар атрымаў смяротную рану. Гэты дастойны муж не меў ані сям'і, ані дзяцей. Вось і стаіць цяпер тут адна самотная паўразбураная вежа. Адзіная памятка нашчадкам. Добра. А мы ў манастыры квест зрабілі, мне падаецца. Давайте пачакаем час. Просто. Вось мы пагорак за прыстань. О, пачакайце, там яшчэ нейкі замак. Давайте пойдем туды, праверым. Гэта за межамі мапы. Добра. Бяром. Дзе тут пачакаць? Час зараз сам па сабе прасоўваецца. Ну, сонейка заходзіць па крыху. Калі дрэва тое засталося, то яно давно засохлае. Можа, не тая прыстань? Таму што нешта тут нават і не блізка. Бо яно паказвае туды.
Нават вось туды, вось тое засохлае дрэва, адзінае засохлае дрэва. Але яно праз ваду ўвогуле. Неяк дзіўна будзе. Давайте пашукаем, можа яшчэ прыстань ёсць якая. Можа гэта не тая. Вось ёсць порт. Мне падаецца, гэта ён, Квальборгскі порт. Таму што не ўдакладняецца, які дакладна. Не, дык калі сонейка заходзіла, ты глядзі, легенда кажа, зараз паўтару. Праблема бла-бла-бла, невеста вось гэтая. Не, пачакайце-ка, нататкі. Ланграф, чорныя каралі, вось яно. Вы пачулі легенду пра заклятыя чорныя каралі, што могуць пазбаўляць чалавека волі. Сялянцы гэту легенду расказала знахарка Цэліна, якая жыве ў хатцы, так і мы яе пачулі. А можна, калі ласка... Блин, а што яно, куды яно падзелася? Мне ёсць, нататкі не трапіла? Альбо мне трэба схадзіць да яе зноў, каб спытаць. Карацей, яна сказала, што калі сонейка заходзіла, правільная прыстань. Ды глядзі, яна ж сказала, што калі сонейка заходзіла... яна пайшла за сонцам. Дакладна, пардон, мне нешта з ценню падалося. Яна за сонцам пайшла. Ну, можа, за вежай гэтай... Может, тут яшчэ дрэва дзесьці якое ёсць? Я не ведаю. Тут праход нейкі ёсць, быццам бы. Але падаецца, што не яшчэ. Вось там нешта ёсць, праход нейкі. Цікава, як глыбока ў лес мне патрэбна зайсці. Ну, вы глядзіце, я тут па краху праход нейкі знаходжу. Мне падаецца, вось на гэта маё шчасце скончылася. О, я бачу дрэва. Зараз пытанне толькі, як да яго прайсці. Вось тут бачна. Ось, добра, я знайшоў. Усё, вось он праход да дрэва. А вось, напэўна, тое самае дрэва, на которым 100 год таму павесілася панна з чорнымі каралямі. Што ж, я магу супакоіць ейную душу, бо пры мне парэшткі абата Штэфана. Закапаю я іх тут, каб пад карані засохлага дрэва. І праўда, тут пахаваныя неачэтленныя косткі. Што ж, цяпер мы зноўку разам, і гэтым разам на векі вечныя. І каралі вам больш не патрэбныя. А мне, мабыць, калі і будзе ад іх карысць. Так, добранька. Чорныя каралі, мінус 5 сіла волі. Цудоўна. Мінус 20 здароўя. Чарадзейнае аднаўленне. Што гэта такое? Каралі, выбачаюсь, там яно ці націск нават для мяне, як для ідыёта стаіць, а я ўсё не карыстаюся. Каралі, хто-небудзь, падкажыце мне, што, ну, Аргана, можа, ты ведаеш, што за чарадзейнае аднаўленне? Это здароўе не будзе прыбываць? Бясконца. Бо калі бясконца будзе прыбываць здароўе, гэта вельмі сэканоміць мне грошы ў пачатку. Вось, але падаючая сіла волі і мінус 20% здароўя, гэта каб здаж. Ну, і мяне заб'юць хутчэй. А рэгенерацыя якая? Пасіўная па-за бойкай, альбо ў бойцы? Ну, я просто магу паэксперыментаваць так-то, але, ну, просто час жадаю сэканоміць трошкі. З эксперыментамі сваімі, калі адказ ёсць адразу. Так, як выйсці адсюль? Выпусціце мяне адсюль. Я выбрацца жадаю. Выпусціце. Дзе там шлях у лесе гэтым? А чаму не націскаецца? Ось гэта праход. Зусім невідавочнае месца такое. Не памятаю, падаецца ў бойцы. Я неяк добра імі карысталася. Ну, давай паглядзім. Бо раз яно сюжэтная такая штука. Абарона ў рукапашным баі плюс 5 здароўя. 5 здароўя ні аб чым. Можна забіць. А чаму гэта кальчуга так скокнула у нас? Сталеў панцыр, асабістая рэч персонажа. Яно што, сапраўды лепей? Па тыпу за нагруднік? Абарона, стралковая абарона.
Плюс 2 ініцыятыва. Плюс 4 ініцыятыва. Я не разумею, чаму ён вырашыў, што гэта лепей. Ну, зараз ён азначае мне, што гэта паляпшэнне, але яно ні халеры не паляпшэнне. Я вось не памятаю, як броня працуе. Так, ёсць тут тлумачэнне, так. Абарона ў рукапашным баі вызначае, колькі пашкоджанняў у рукапашным баі будуць ігнараваныя. Ну, вось няхай будзе. Я зразумеў. Ты для гэтага іх выкарыстоўвала. Зразумеў, то бок не для поўнага здароўя. Зразумеў цябе. Так. Добра, так і зробім. Стратэгія ў тым, каб сэканоміць грошы і ўжо пасля бойкі ў наступнай бойцы, скажем так, пабітага кагосьці назад паставіць. Просто ўсё. Каб ён нам пастаяў, парэгенераваў. Ну, калі ўсё на поўным здароўі, то так-то сэнса няма, правильно? Можна, дарэчы, ведаеш што? Можна даць гэта, ну, каму-небудзь, напрыклад, нашай знахарцы, так? Бо ў ёй здароўя не тое, каб шмат, няхай яна будзе у гэтым самым, ну, блин, просто сіла волі падае, ну ладно, халяра з ім. Просто яна зараз лекарка, і няхай яна у яе будзе. Бо калі яна памрэ, то лечыць няма будзе каму. Я, дарэчы, не памятаю, калі загінае герой, ён літаральна загінае, альбо нам, там, па-моему, яго трэба весці, лячыць, нешта, ну, карцей, грошы да халеры ўйдзе. Добранька, давайте глядзім далей квесты. Што ў нас ёсць яшчэ? Што можна зрабіць перад тым, як рабіць квест галоўны? Зноў жа, гэтыя чуткі, мне падабаецца тое, што падаецца, яны пры выхадзе з бойкі аднаўляе. Ага, окей. У нас да халеры насамрэч. Усяго. Урок пакоры. Квальборгскі плябан Штэнглін узяўся падклапаціцца пра душу Эрыха Граушельда. Эрых паабяцаў яму ў касцёле, што прыгасіць свой ваяўнічы запал тады, калі яго меч пераломіцца. Штэнглін замовіў выкаваць меч, які зломіцца ад першага удару, і просіць вас памяняць 2 мячы, падроблены на меч Граушельда. Гэта прасцей зрабіць, нейкім чынам падпаіўшы Эрыха. У вас ёсць жбан асаблівага віна, выпіўшы якога засне хто заўгодна. Цяпер вам трэба ўгаварыць Эрыха выпіць яго. Так. Блин. Галоўны... Давайте я зараз хутенька галоўны квест. Межусобіца. Так. Штефана, я жадаю з Куртам паразмаўляць. Таму што мне падаецца гэта важна. Гэта па галоўнаму квесту. У галоўным квесце там просто пахадзі ды паразмаўляй, як бы зараз такое. І мне падаецца, зараз аптымальна гэта будзе заняцца, вырашыць праблему. Бо мы там уже ўсё наведалі, ну, збольшага. Дарэчы, можа, у кузні нешта прадаць можна. Так. Пра коня прадаць можна, дзіду. У нас 2 дзіды. Навошта нам 2, правильно? Адной павінна хапіць. Прададзім адну. Няхай грошкі будуць. Так, где наш Курт? Ты кто? Бертольд. Герман Крейге. Вы кто такие? Так, Крейгаузен. Нешта... Ой, нешта менюшка тут ламалася справа. Усё ў парадку. А мы чаго пешу бегаем? Потому что на коня нам патрэбны яшчэ пункты. Нельга. Не могу. Не могу сесть на яе, таму што у нас няма досведу гэтага яшчэ. Мы павінны прамацавацца дастаткова. Ты вельмі забегаеш наперад. Курт, вось ты. Чаго табе трэба ад мяне, Ралеф фон Лянштайн? Лепш бы давёў да ладу свае землі, а не перашкаджаў мне пільнаваць мае. Пачакай, Курт, ці ты забыўся, хто з нас васал, а хто сюзерэн? Я маю да цябе пытанні, і я спадзяюся пачуць на іх вычарпальныя адказы. Бачу, ты дурны як асёл і прытым надзіманы як індык. Глядзі, што дзеецца на тваіх землях. Ты не можаш з гэтым нічога зрабіць, але прытым пыхліва смееш называцца маім сюзерэнам. Калі ты і праўда маеш да мяне пытанні, лепш прытрымай іх пры сабе, цалейшы будзеш. Окей. Ліха на яго.
Ён не прызнае мяне за свайго сюзерэна. Відаць, ён і праўду задумвае нешта нядобрае. Трэба пагаварыць з Бертольдам. Так, Бертольд схаваўся ў гэтым месцы. Вось он, Бертольд, на каняшкуцы. Цяжна бачыць цябе, Рэлеф? Так, пра Курта па гэтым самым паразмаўляць. Курт? Праўду кажучы, ён дзіўна паводзіць сябе гэтымі днямі. Нядаўна ён ківаў мне на тое, што ў нас з братамі хопіць сіл захапіць заходні бераг. Здаецца, ён мроіць стацца баронам Ленштайна. Рамансіць. А можна кароткі змест таго, што адбываецца наогул? Мы гуляем за сына лорда мясцовага. Ну, скажем так, мы альбо нашчадак, альбо ўвогуле валодаем гэтымі землямі, і мы былі ў падарожжы пэўны час. Справа ў тым, што мы, калі вярнуліся дадому, вызначылася, што ніхто нас тут не паважае. Усе паўсюль разлад, і нас нават дадому не пушчаюць, таму што там даглед... Ну, не памятаю, па-моему, забойства адбылося ў нашым замку. Я зараз гатовы... Ну, я магу памыляцца з гэтым вельмі моцна, таму што мы даўно даволі гулялі. Дык вось, сітуацыя якая? Нам трэба разабрацца з міжусобіцай, разабрацца ў мясцовых спрэчках паміж усімі баронамі і прывесці парадак на сваіх землях. Вось, ну у нас кароткая амнезія, таму што мы папярэдні раз гулялі паўгады таму. Вітаю, Эмцинкер, вітаю. Прыемна не перакладаць, а проста чытаць. Ачмурэнейша проста. Так, ну Курт дзіўны, добра. Падазраю, што Курт прычыняецца да таго, што здарылася з маім замкам. Нават бачылі, як ён туды ўваходзіў. Я спрабаваў пагаварыць з ім, але ў адказ пачуў толькі пагрозы. Праўда? Дай падумаць. Добра, я пастараюся ўгаварыць яго пагутарыць з намі абодвума. Мы з Куртам будзем... Што гэта за гукі? Не. Коты нешта. Дзіўныя гукі выдаюць. Мы з Куртам будзем чакаць цябе на пагорку, што непадалёк Крейгаузена. Сустрэнемся там утрох і даю табе сваё слово. Твае пытанні застануцца без адказаў. У мяне кот гуляецца на фоне зараз. Не, я просто ён на кулку сваю носіць. Ганяе па падлозе і бярэ ў зубы і потым носіць, ну, па хаце, карацей. І мяўкае. Так. Блин, ён на пагорку ён будзе чакаць. Ладно, давайте. Я спецыяльна зараз іду па галоўнаму сюжэту, таму што мы спрабавалі рабіць дадатковыя квесты і неяк супер складана. Ну, там некаторыя арміі нават і блізка не нашага ўзроўня. Так, каля пагорку. А дзе пагорак? Пра які пагорак вы? Вось гэты пагорак. Цяпер, Рэлеф фон Ляштэн, зрабі ласку і скажы, што табе ад мяне трэба? Адкажы шчыра, Курт, што ты ведаеш пра тое, што здарылася з маім замкам? Не іначай ты ў мяне ў нечым падазраеш. Чаму табе не адказаць на маё пытанне перш як задаваць сваё? Але калі хочаш, я скажу, я чуў, што ты хадзіў у мой замак. Гэта нахабная хлусня, і не грэбуеш жа ты, Рэлеф, паганіць свой язык такімі словамі. Толькі ці хопіць табе смеласць адказаць за іх. Сучыш свой запал, Курт, проста адкажы на ягонае пытанне. Выходзіць, ты з ім разам, Бертольдзе? Не дзіва, калі б не ты, мы бы ўжо былі гаспадарамі ўсяго Ленштайна. Гаспадарамі ўсяго Ленштайна? Ну кось ты які, Курт Крейге. Ты паквапіўся на мае землі і хочаш, каб я дадаў веры, што ты не прычыны да маіх бед. Зараз жа расказваю ўсё, што ведаеш. Курт, ён мае рацыю, скажы яму, што ты ведаеш, бо я таксама хачу гэта пачуць. Вы загуляліся, неразумныя дзеткі. Рэлеф, лепей за мяне, табе ўсё раскажа мой меч. Ну і не халеры сабе. Вось, дарэчы, глядзіце, асноўны сюжэт. Тут 3, блин, ворага. Нейкі дадатковы квесты. От. Каток уже так уже носіць яго. Калі мы ідзем па дадатковым квесту, там нейкая жесть пачынаецца. Вось, таму мне падаецца правільна я раблю, што зараз галоўную сюжэтку выконваю. Мне падаецца, я ў дадатковы квест занадта рана лезу. Бо гэта танны просто досвед і прасоўванне па сюжэце. Акулка можа пайсці купацца. Да я не здзіўлюся, калі яна пойдзе купацца. Нічога новага там не адбудзецца. Дарэчы, акулка, я не ведаю, яна настолькі папулярная ў яго. Ну, у сэнсе, што ён не кожны дзень там з ёй гуляецца. Ён забівае на яе на месяц, на паўтары. А потым вяртаецца раптоўна да яе. Так, давайте палечым. Палечым вось цябе. Аднаўленне. О, блин, як гэтаму укацілі. Ну і гэтым перамога, як бы. Пярсцёнкі розныя зброя. Ну, ачмурэна, і грошай да халеры далі.
Не чакаў я, што гэтак усё скончыцца. І я не чакаў. Нарадці я разумею, што як гэта здарылася. Мне заўсёды было цяжка зразумець Курта. Ён быў мне неродным братам. Але ж бацька ў нас з ім быў адзін, і гадаваліся мы разам. Няхай табе зямля будзе пухам, Курт. Думаю, трэба пайсці на заставу ды расказаць Штэфану пра тое, што тут здарылася. І вось глядзіце, як бы зараз Крейгаузен без свайго лідара застаўся, так? То бок тэхнічна замак можа дайсці нам. Просто па сюжэце. Мне падаецца, зараз гэтым усё скончыцца. Мне просто дадуць замак. Просто так, без ніякай там неабходнасці нешта суперскладанае рабіць. Падаецца, не? Ну, зараз давайте пойдзем. О, блин, я не ў той бок пайшоў. Я зараз пайду па галов... Не, чакайце-ка. Дзе мапа? Ласка. Не, не тое, не тое, не тое, не тое. Да блин. Стоп. Хопіць хадзіць. Мапа. Энштайн, так, і трэба верніться на заставу і раскажыце Штэфану з Шлезвіга, як вас загінуў Курт. Хутчэй за ўсё, цяпер ён прапусціць вас у замак. Я зараз пайду туды, захаваюся перад гэтым. А, там же Бертольд. Ну ладно, тады так, маеш рацыю. Хто гэта там ходзіць такі? Абшарпанцы, варожыя. Добра. Перазапішу. Гэта ворагі таксама. Розны ходзіць. Яны просто бясконца гэтыя бандыты, яны бясконца чапляюць гэтыя землі, якія я спрабую хоць трошкі ўтрымліваць. Тут можна кантраляваць тэрыторыю і ў выніку зарабляць грошы за гэта. Ну, прыкладна як у героях, насамрэч. Hollow Knight атрымлівае 2500, дзякуй вялікі. Гей, Штэфан, я маю для цябе вёсткі. Курт Крейге падняў на мяне меч, за што і заплаціў сваім жыццём. На жаль, ён не даў мне ніякіх адказаў. А астатнія Крейге? Ты забіў іх? Старэйшым з іх застаўся Бертольд, а яму я давяраю, як самому сабе. Ён не будзе прагнуць ані маіх зямель, ані майго тытула. Дурню, няўжо табе не ўцям, што ён уздыме на цябе свой меч, як толькі будзе мець нагоду? Хто ты такі, каб судзіць, Штэфан з Шлезвіга? Бертольд мне як брат, і я веру яму ў стакроць больш, чым табе. Бо гэта ты, а не ён, не пускаеш мяне ў мой уласны дом. Ты. Выходзіць, вы не перагрызеце адзін аднаму глытні, як два шалёныя сабакі, што пазрываліся з ланцугоў. Каб з цябе чэрці вяроўкі вілі. Шкада якая, я так хацеў на гэта палюбавацца. Ах ты ж пачвара, Штэфан. Добра, я зразумеў, ніякага замка нам проста не дадуць. Ты гэта ты падстроіў нашу з Куртам зваду? Ты клуся мне, што яго бачылі ў замку. Адказвай зараз жа гадзіна праклятая. Што ты ёсць насамрэч, іначай загад дзееш. Вось табе мой адказ, плявок з мура. Вось табе мой адказ. Плявок з мура. Спадзяюся, яго хопіць, каб цябе астудзіць. Але калі хочаш ведаць, хто я такі, я скажу. Я той, чыяго брата ты забіў у Гальштайне. Ну, зразумела. Там у прологе, мне падаецца, было такое. Кюстен Каунтс малодшы. Дык вось каго мне напомніла твоя хрампа. Абяцаю табе лёгкую смерць, калі ты зараз жа скажаш, хто цябе паслаў і што адбываецца ў Ленштайне. Ладачкі, ты пераканаў мяне, я раскажу. Твоя матухная, яшчэ тая курвіска, устроіла ў замку блудзілішча і так слаўна ўлагоджвае усякага, хто туды заходзіць, што выходзіць ніхто і не хоча. Не будзе табе лёгкай смерці пасля гэткіх словаў. Так, адзінае, што напасці на яго бессэнсоўна. Так і ведаў, што ты спужаешся. Бягі, пся кроў, бягі. Усё жыццё цяпер туляцца будзеш. Ані зямлі не будзеш мець, ані дома. Што ж, цяпер хоць бы зразумела, што мне рабіць. Трэба як мага хутчэй выбіць гэтага ліхадзея з заставы. Але зрабіць гэта будзе нялёгка, войска ў яго немалае. Лепш мне будзе заручыцца падтрымка хоць бы каго з маіх васалаў, каб не ісці на яго сам адзін. Добра. Давайте трошкі зноў жа, досвед важная штука ў такіх гульнях. Давайте мацавацца. Шкетенштайн. Штэфан Штайн. Пачвара, ідзі сюды. Ідзі сюды, блин. Нам патрэбны ўзровень хаця бы, каб на коне катацца, а то, блин, мы павольненькія. Так, даб'ем вось гэтага. Ёсць. Мне трэба было каралі апрануць на аднаго з персонажаў, я не падумаў. Ну ладно. Па вёсках прайдуся, дык праблема з вёскамі ў тым, што я як толькі... Так, аднаўленне. Праблема з вёскамі ў тым, што і вось гэтых разбойнікаў я зараз перамагаю толькі дзеля таго, каб потым яны не адабралі імгненна маю жа тэрыторыю. Таму што калі іх забіваеш, яны у іх поўны час яны яшчэ рэспяцца. То бок, ну, я магу выйграць сабе трошкі часу. Так.
Гэты хлопец мінус. Ну добра, і перамога. Давайте апранем. У нас пашкоджанне самае вялікае. У гэтага і ўзровень яшчэ. Новы ўзровень, і ён стане драб. Добра. Вы паглядзіце на яго прыгажунікі, І можа апрануць лепей вопратку. Во. Узмацнілі яго. Так. Чакан. Удар чаканам пагаршае абарону ворага ў рукапашным баі на 20... Пачакайце-ка. Чакан пернач гэта булава. Сякера. Добра. Спецыялізацыя на сякерах. Булавах. Удар булавой аглушае ворага, пагаршаючы яго атаку ініцыятыву на 30% да наступнага ходу. Яшчэ панцыря можа атрымліваць. Не, нормально. Неблага. Давайте вось яму каралі перапранем. Перстёнак. А перстёнак што дае? Сіла волі. Няхай у яе будзе. І каралі перадаём вось гэтаму хлопцу. У яго адзін здароўя. У персонажа замала жыццёвых сіл. Не. А як так? Блін. Ён же так памрэ, не? Ось я апранаю яму, так? І ён атрымлівае сабе... Ён не будзе біцца. Як так? Добра. Табе апранем. Вось ты можаш. Занадта мало здароўя, каб аднаўляцца. Драчкава тут наколькі ведаю, не. Так, давайте захопім. Як захопім? Мы можам так кантраляваць некаторыя месцы, і я вось не памятаю. Давайте рознае смецце вось гэта прададзім. Трывалая павеза. А хто яе апрануць можа? І ржавы рандаш. Так, а у нас... То бок я не магу гэта апрануць, так? У мяне нейкі шчыт першы з'явіўся, самы-самы першы. Ён трошкі лепей, чым тое, што ў мяне ёсць. Але ён так выглядае, быццам бы лепей я бы яго і не апранаў. Рынок ніхто не кантралюе, вольная рыначная эканоміка. Добра, дамовіліся. Я пайду тады... Я памятаю, што я магу захапіць вось тое... захапіць неправільна. Узяць пад свой кантроль. Пасябравацца, карацей. Пайду пасябруюся ў таверну. Так. Падзеі пагалоскі. Гэта не тое. Вось гэта вёска тады. Так, лячыць усіх. 115 возьмем. І вось я атрымаў кантроль над ім. Трошкі грошыкаў будзе капаць. Адрозніца шчыт, павеза і тарча. Блін, я зараз не гатовы на гэтую таму размаўляць шчыра. Канкрэтна са шчытамі я не вельмі разбіраюся. У мяне, ведаеце, якая штука? Я у пэўны момант лічыў, што я поўнасцю разбіраюся ў зброі у сярэднявечнай, так? Быў у мяне такі перыяд. Ось. А потым я пачынаў разбірацца ўсё глыбей і глыбей. І я потым зразумеў, што любая О, блін, нехалеры накідалі мне. Нехалеры накідваюць. Ау! Амаль усё здароўе ўлятае. Адразу забілі. Не. Давайте вось гэта загрузімся. Літаральна просто там... Не, давайте просто не кранаць гэтых хлопцаў, яны занадта моцныя. Дык вось, я думаю, што я разбіраюся у розных тыпах зброі, бо, там, хапае у чым разбірацца насамрэч. Вось. І думаю, што, ўсё, я як бы разабраўся. А потым, калі пайшла гаворка пра розныя назвы і што насамрэч ёсць бясконцая колькасць сістэм, па якім патрэбна разлічваць, скажем так, правільную назву розных гэтых прадметаў, ось, я вам скажу, карацей, прыкладна адказ такі. На любое пытанне, чым з'яўляецца што у сярэднявечнай зброі, важна яшчэ удакладняць 3 рэчы. Хто і... 2 рэчы атрымліваецца. Хто і калі. Разумееце? Таму што адзін і тот жа прадмет
у рознай, ну, у тым же самым месцы, у тым же самым замку праз 50 год будзе называцца па-іншаму, іншай назвай, а потым зноў будзе называцца па-старому, і потым зноў па-новаму, і яно будзе змяняцца. Гэта раз. І любая класіфікацыя зброі гэта амаль абсурдная рэч. Калі вы кажаце, кожны чалавек, які калі ён пачынае казаць пра тое, што нейкая зброя, напрыклад, там, не ведаю, дзіда, так, альбо кап'ё. Вось. І, дарэчы, яшчэ важная мова, пра якую гаворка ідзе, таму што калі карыстаецца не мова таго, хто рэальна карыстаў гэтую зброю, то тады, вось яны 3 параметры. Мова, хто, ну, канкрэтна лакацыя і калі. Таму што гэта скрозь гісторыю змянялася шмат разоў. Тое, што мы зараз называем зброяй і маем сваю нейкую класіфікацыю, яна адрозніваецца ад сярэднявечнай. Так што там пачынаюцца слаі гэтага накладвацца. І вельмі важна канкрэтны год, таму што, ну, рэальна, там розніца ў 50 гадоў ужо ёсць. Так? Там таксама была мода называць штосьці па-рознаму. І кожны называў па-свойму. І дзесьці былі спрэчныя моманты і бясконца, і у вас дзедава дзіда вісіць на сцяне, так? І яе то называюць кап'ём, то дзідай, то, у беларускай мове якія яшчэ назвы для розных відаў копій увогуле. Тут дзіды, тут толькі дзіды я бачу. Ну, ангельская, напрыклад, вось ёсць, кап'ё тут у нас ёсць. У чым разніца паміж дзідай і кап'ём, як вы думаеце? На ваше меркаванне. Гэта розныя рэчы і не розныя рэчы. А першы ваш будзе ўзровень, калі вы скажаце, што дзіда выкарыстоўваецца на кані, а наадварот, кап'ё выкарыстоўваецца на кані, а дзіда будзе выкарыстоўвацца ў полі. Гэта розніца не ў даўжыні. Ёсць яшчэ гэты самы для кідання кап'ё, я забыўся, як яно называецца, у яго таксама тэрмін ёсць. Ні на воднай мове зараз узгадаць не магу. Ведаеце, у чым іх розніца? Ні ў чым нахрен. А што рабіць з коп'ямі, якія выкарыстоўваюцца адначасова для кідання, для таго, каб ехаць на кані і яшчэ у пешу? Вось. Я шчыра вам скажу, гэта такая, карцей, нара, у якую вы будзеце лезці і лезці. Я лез у яе, думаў, што разбіраюся, і кожны раз, калі я даведаюся нешта новае, я падумаў, што я разбіраюся значна лепей. А потым я ўжо настолькі глыбока ў гэта зарыўся, што зразумеў, да ну яго нахер, таму што там, такая глыбіня ў гэтага, што гэта бессэнсоўна. Трэба быць літаральна гісторыкам канкрэтна па зброі сярэднявечнай, то бок у вас жыццё на гэта трэба пакласці. Яшчэ, вось, піка, дзякуй вялікі. Палка з вастрыём. Так, забейце. Мая рэкамендацыя. Чалавека, які на гэта згубіў занадта шмат часу ў сваім жыцці, значна больш, чым патрэбна. Ну, па тыпу, калі ты толькі гэтым займаешся на працягу месяцаў і думаеш, што ты самы разумны, я скажу вам, проста забейце. Проста дзіда, кап'ё, меч доўгі, кароткі, шчыт прыкладна штука, якую вы начапілі, каб бараніцца. Усё. Забейце. Лепей жыць так. Тыкаўка. Ідэальная назва. Усё. Проста штука з вастрыём. Забейце. Проста забейце. Не трэба вам гэта. Я зразумеў, адзінае, што я зразумеў з гэтага, што я проста прамарнаваў свой час. Вось, глядзіце. Чаму я... Так, што яны захапілі? Абшарпанцы захапілі нейкую мою тэрыторыю. Праблема ў тым, што кантраляваць гэтую тэрыторыю навокал, так? Вось гэта якраз такі моцныя, так? Кантраляваць гэтую тэрыторыю вельмі складана, таму што тут ходзяць бандыты, якія імгненна амаль забіраюць у нас тэрыторыю. А б'юцца яны балюча. Ну ладно, гэтыя абшарпанцы чамусьці ніякія, проста ўзялі ды ударылі і яны упалі. Умацаванне здароўя, давайте вось гэтаму дастаецца, чамусьці, хаця ён, помню, падаць самы высокі ўзровень зараз з дадатковых персанажаў. Так, атакавалі. У сэнсе, яго трошкі не хапіла забіць.
Ну, зноў жа, гэта мы мацуемся, таму тут як бы цудоўна. Павеза, вялікі прамавугольны шчыт, звычайна з утлушэннем пасярэдзіне. У асноўным выкарыстоўваўся арбалетчыкамі ў якасці мабільнага ўкрыцця. Окей. Так, здабыча. Ёсць, ну трошкі досведу. Гэта вось гэтае складанае. А не, гэтае чамусьці не моцнае. Можа яны ўначы мацней становяцца? Я не разумею просто. Можа рэальна яны паляпшаюцца ўначы, потому што ўначы мы неяк сустрэлі нейкі атрад вельмі небяспечны. Таму што вось гэта херня, ну, мы іх просто пераможам. Вось, бачыце, это падыходзіць і проста імгненна забіваю. Зараз яны настраляюць нам. Не, гэта не тое, што я пагаджаўся. О, добра. Хоць у іншага персонажа просто стрэляў. Выратаваў мяне. Ау! Ладно, палечым яго. Ён жа не памёр, ён просто пашкоджаны вельмі моцна, так? Тому што гэта кабзда нейкая. Нам патрэбна замак, каб больше народу было ў атрандзе. Дык там гэта самае. Ну, самае верагоднае, што я змагу, гэта... Як гэта? Патрэбна кагосьці з васалаў сабе атрымаць, так? Трэба абраць. Мне шчыра ніводны васал не падабаецца. Таму я не ведаю, каго абраць іх увогуле. Можа і памерці. Добра, ну мы захаваліся перад гэтым, праверым зараз. Бо не сейфскаміць у гэтай гульне, гэта трэба вельмі добра ведаць гульню гэтую. Куды ісці і што рабіць? Так, ён просто паранены. За мало жыццёвых сіл, таму ён не будзе біцца ў наступнай бойцы. Добра. Пойдзем зараз яго палечым. Вось гэтая хатка на балоце. Гэта бойка альбо не? Мне падаецца, бойка будзе. О, блін. Сапраўды бойка. Не. Блін, я... Ці захаваўся я перад гэтым, не? Блін, я не захаваўся 2 разы яшчэ перад гэтым. Вы же халера. Давайте хутенька гэтую бойку паўтарым. Зноў жа, гэта досвед, нам ён патрэбна. А яшчэ ёсць... Так. Суліцы, лянцы і альшпісы. Таксама свайго роду дзіда. Так, я па тыпу... Ведаеце, калі ідзе гаворка пра тое, як, ну, там, цвайхендер, напрыклад, там, двурук, так? Ён просто літаральна перакладаецца як двурук, але цвайхендер і двуручны меч — гэта розныя рэчы. Разумееце? Я не ведаю, я нямецкай не ведаю, таму я не ведаю дакладна, як гэта слова вымаўляць. Там, карацей, там такая халера, што я не ведаю. Ну, просто чым... Працягвайце, калі вы думаеце, што не, вы разбярэцеся вось-вось. Не, я вам не забараняю, калі ласка, займайцеся гэтым. Гэта вельмі карысная справа разбірацца ў гэтым. Просто ведаеце пра тое, што вам прыйдзецца паглыбляцца і паглыбляцца далей. І калі вы думаеце, што вы знайшлі ўсё, вы яшчэ не адчынілі проста яшчэ адну кнігу альбо не пачалі гэта разбірацца ў гэтым на іншай мове. Калі вы пачнеце, калі вы возьмеце толькі, не ведаю, толькі скажем так, расійскую тэрміналогію савецкую, я не ведаю, карацей, хто гэтую зараз сучасную расійскамоўную зрабіў. Калі вы поўнасцю разбіраецеся ў ёй, потым вы адчыніце ангельскую і зразумееце, што не, яны у ангельскай па-іншаму гэтыя штукі не толькі па-іншаму называюць, а і класіфікуюць па-іншаму. І яно зусім па-іншаму працуе. І з таго, што я зразумеў з тэкстаў на нямецкай і італьянскай, яны у кожнага там таксама свая класіфікацыя. Вы лезеце туды, дзе яно у вас сажырэ, карацей. Я вас папярэджваю. Вы можете вывучыць одну школу гэтай херні, але не ўсе адразу. Это я вам скажу дакладна. Там ёсць аўтабойка для простых. О, добра, я не заўважыў нідзе кнопкі такой. Давайте пойдзем просто палечымся. Дарэчы, падлезься. Герман Крейге.
Ралев, як думаешь, засмакаваць смажаніны? Чакаю цябе ў Крейгаузене. Але памятай, дикта цябе вечна чакаць не будзе. Добра? Крейгаузене. Крейгаузен гэта вось гэтае. Угу. Мы там нейкую зброю ўсё пачалі выбіваць вельмі актыўна. Можа нешта сваім гэтым хаўруснікам даць? Карыснае. Вось меч ён можа, напрыклад, трымаць. Во, палепшаны меч. Ініцыятыва, вось атака падвысілася. У яго новая зброя, можа быць, для абароны, вось гэтая вопратка. Сіла волі дадатковая. Зеле бычыны сілы, няхай будзе. У нас, ну, па тыпу хапае тут усяго. Тут мелкага... Добра, што я вельмі шчаслівы, што я ў папярэдні раз абраў сабе развіццё для кожнага з іх, дабраўся да гэтага моманту. Я зараз сабе кірунак як бы задаў гэтым. Ось туды можа у вёску гэтую. Я магу тут адпачыць? Не, я не магу тут адпачыць. Блін. Ну ладно. Сядзіба Арнульфа. Хто тут у нас? Сядзібу гэтую за добрую службу падараваў Арнульфу стральцу яшчэ стары Крейге. Усё жыццё гэта слаўны ваяка прысвяціў роду. Хадзіў у паходы, навучаў моладзь стральбе і вайсковай справе. Праўду кажучы, на старасць сям'і не нажыў. Вось і жывуць тут ён ды кухарка. Ды іншы раз дзеткі тутэйшы прыбягаюць пра паходы ратныя паслухаць. Добра. Пойдем палячыцца. Замак нам патрэбны, давайте разбяромся. У нас ёсць... Глядзіце, якая прыкладна... Увогуле, у нас вось гэта наша карта, на якой мы зараз гуляем, так? І мы можам абраць, нам зараз яна даступна ўся, мы можам абраць сабе хаўрусніка, так? Усе стаць на бок Граўшыльда, стаць на бок Райкі, стаць на бок Грасенгофа. І вось мне цікава... Так, раз замак, два замак, 3 замак, 4 замак. Я не бачу стаць на бок 4-го замка. Можа быць, я адзін прапусціў замак? Трэба наведаць іх. Я магу пару абраць. Мне падаецца, я просто спрабую для сябе вырашыць, хто мне падабаецца, разумееш? Мне з гэтым праблема. Яны мне не падабаюцца, калі шчыра. Яны ўсе з праблемамі, на мой погляд. Але абраць сабе патрэбна. Так. А дзе гэты Олдергольм? Просто, разумееце, яны усе там такія, што я не здзіўлюся, усе козлы, абірай найменш непрыемных. Ну вось у гэтым трошкі і ёсць нюанс, скажем так. Так, вёска Жабінка. Мне падаецца, я не палячыўся, так? Мне падаецца, я не палячыўся. Ну нічога, тут паблізу дому знахаркі. Так, знахарка, калі ласка, мне лячэнне патрэбна. Пачакайце, яна лячэнне не дае. Не, ўсё нормально, палячыўся. Так, гэтая падшыванка, няхай я буду насіць гэтую ўсю халеру. Дарэчы, стралковая атака. Во, і яшчэ можна яму вось гэтую падшыванку даць. Можа яшчэ штосьці ёсць камусьці. Вось табе... Не, не буду аддаваць. Так. Ну добра, нормально. Я нешта не бачу ніводнага рыцара гэтага, ну... Яны, можа, толькі з раніцы выйдуць на вуліцу. Так, вось гэта, паляўнічыя проста. Ты у нас. Сяляне. А дзе, блін, усе вашыя лідары? Куды вы падзеліся? Спяць. Блін, няма часу спаць. Шмурылі. Сяляне, бачу, выбраліся. Вось он пашоў. Я жадаю сабе ўзровень толькі дзеля таго, каб, блін, ездзіць на коне, таму што гэта кабзда. Шалом, пане Аралев, нелёгкія часы насталі, я не адчаюся, ды табе, пане, не раю. У нас Граўшыльда не ў пашане, ані баязлівасць, ані туга. Блін, я не з табою забіраўся паразмаўляць. Я вось за тваім лідарам ішоў. Які схаваўся, блін, нахрен. Вось.
Так. Пытаць Эрыха пра ягоны род. Эрых Граушельд. Так, бла-бла-бла. Блин, я прапанаваў яму віно выпадкова. Ну ладно, падыдзе. Пакінь віно на піццё аслабелым у пустыні, сказаў цар Давід. І ён казаў праўду, хоць і быў жыдом. Не падумай, пане Ралев, што я грэбую тваім падарункам, але нягожа віно як ваду піць. Пад адкрытым небам ды без усялякай на тое нагоды. Якая ж мае быць нагода, Эрых, калі таго, што гэта найлепшае віно на ўсё наваколле, табе замала? Дык конь у мяне ёсць. Арыгана, я па тваёй рэкамендацыі ўзяў каня нахрен, я ўсё яшчэ не магу на ім ездзіць. Слаўная перамога, вось найгоднейшая нагода паванкетаваць, асабліва калі здабыў яе не колькасцю, а адвагай. Я надоечы паабяцаў сваім сынам, хто з іх у часным баі паб'е весілуна конца, таму куплю ў Багеміі заводнага жарабца. Ну, а твой гонар, калі хочаш, банкет зладжу. А хто такі гэты конц? Ды швэндаецца на гэтым беразе банда вясёлых злыдняў. Каго рабуюць, а каго проста лупіць на сваю забаву. У той хеўры ані стралкоў, ані папоў, ані лекараў. Там пабіць іх як арэх раскусіць. Але такая перамога не будзе годнай рыцара. Каб перамагчы конца ў часным баі, трэба ісці на яго толькі пешымі ваярамі. А лішніх людзей з такой аказіяй можаш пакінуць у вартаўнічай вежы, што стаіць непадалёк майго замка. Развітацца. Я так выпадкова, ну тут час часу бывае, вось я на хеўра бачу. Мы можам зараз напасть на іх. У вежы пакінем войска. Толькі пешу, так? У яго даволі слабыя войскі, калі шчыра. Мы можам рэальна гэты квест рабіць. Ну, я не збіраўся гэта абіраць спецыяльна, але ўжо пачаў рабіць яго, таму халера з ім. Так, толькі... вось. У траіх пойдзем. Не факт, што я нармальна дам рады з гэтым, шчыра. Але у нас даволі моцныя войскі. Ну, самі па сабе. Ну, куды ты пайшоў? Чаго прыпёрся? Па карку даўно не даставаў. Ці думаеш, што я са сваімі мужикамі цябе не адлупцую? Вось зараз і зернем, хто каго адлупцуе. Трэба было наняць, можа, войска яшчэ. Проста ў яго па выгляду звычайныя, па тыпу, простыя сяляне. Я магу проста вынесці іх простымі самымі атакамі. Вось, напрыклад, херак і -1. І вось, -2 атрымліваецца за першыя 2 хады. Блін, гэтаму дастаецца. А яму дапамогу я прапанаваць не магу нават. Таму што няма такой механікі ў гульні, я не магу падысці і дапамагчы чымсьці. Блін, яму рэальна абракінуць персонажа там. Лёгкая глушанасць. Добра, што ён контратакі ладзіць. Ёсць? Не, атрымалася нармальна, перамаглі. Можна было ўзяць найміта, так, моя памылка. Бо вельмі пашкодзілі аднаго, але ён перажыў. Самае галоўнае, ён перажыў, таму тут. Вайная здабыча, там фігня. Вось цяпер можна пайсці да Граушельда і пахваліцца перад ім гэтай слаўнай перамогай. Добра. Ідзем у вежу, забіраем сваё войска. І перад гэтым мы зайдзем на ўсякі выпадак, пойдзем палечымся, а? Гюнтер Райке. Это кто такие? Вось давайте про Гюнтера, так. Я люблю говорить про іншых па-за іх спінамі, але мушу прызнацца, што мае суседзі проста гора. Першым чынам неўтаймоўны Эрых Граушельд, который толькі і чакаў нагоду напасці на чужыя землі. А калі з Вашэцевым замкам здарылася ліха, ён надумаў, што такая нагода з'явілася. Менавіта Граушельд распачаў дамовую вайну. Гумонт Лянгард, колькі я яго памятаю, заўсёды пабіраў кашалі купцоў. А цяпер, відаць, надумаў, што з гэтага часу мае права пабіраць суседскія землі. Прагавітасць яго без меры. Тутэйшага рыцарства адзін Бруна Грасенгофа, гасцінны, незласлівы чалавек. Адна бяда, ён заўсёды п'яны і карысці ад яго няма ніякай. Ну, блін, цудоўна. Вось такія ў мяне васалы.
Пра яго народ. Я заўсёды быў адданы вашэцаваму бацьку, Рэлеф, і калі будзе наканавана лёсам, буду гэтак жа адданы і вашэце. Калі ў жбан з малаком пакласці жабку, малако не скісне. Мой замок стаіць пасярод... Замак? Так яго не замок, я ж замак. Ну ладно, мой замок стаіць пасярод возера, а таму называецца Фрош, што азначае жабка. Дык вось, калі Лянштайн гэта збан малака, то пакуль стаіць Фрош, і пакуль я ягоны гаспадар, гэтыя землі не падупадуць. На жаль, дабрародны чалавек заўсёды будзе мішэнню злых языкоў, чаго толькі не балбочыць пра мяне кольборскія пралі ды павітухі. Але даваць пану іхнім словам значыцца не даваць ніякай цэны сабе. Не буду таіць, жанчын я кахаю, але адкажы мне, які мужчына іх не кахае? Хіба што Лянгард, который любіць одно толькі золата, ці Граушельд, которому забіваць людзей мілей, чым любіць. Ну добра, вось такі вось ён. Хцівы карацей. Так, пра пачарку Ганны паразмаўляць. І ваша даўверы каліборскаму пляткарству? Пане Рэлеф, у гарадскіх кабет і не сеяная вырасць. У гарадскіх кабет і не сеяная вырасце. Не прыстаюць такім шахетам людзі, як і мы, свае языкі паганіць гэтымі бруднымі гісторыямі. Што ж, значыцца мне, як твайму сюзерэну, прыйдзецца дазнацца, хто правы ў гэтай гісторыі, а хто вінаваты. Як сабе пан хоча. Не мне вашэце рады раіць, але на месцы пана я бы больш непакоюся за наёмнікаў, што панавалі наш край, ніж плётак. Ну, добра. Тут мы можам палячыцца. Даволі дорага лячэнне поўнае абыходзіцца. Каралі гэтыя могуць дапамагчы вельмі. Але я іх так выкарыстоўваю. Я проста баюся ісці ў бойку, з персонажам, у якога літаральна там 10 здароўя засталося. Так, а дзе наш... Ён сядзіць, куды ён падзеўся? У замку сядзіць не можа? Не, я не бачу яго там. Куды падзеўся гэты граф? Ён жа дзесьці ходзіць, правильно? Давайте на мапу паглядзім. Блин. Адольф Харусник. Я не памятаю, хто такі. Ага, окей. А вось он далёка-далёка. Бачу на коне. Блин, ён... Трэба яго злавіць неяк. Так, з гэтага боку будзем лавіць. Можна спачатку парабіць квесты. А я магу... Атрымліваецца, я магу зрабіць усе квесты? Я просто палічыў, што не. Я палічыў, што я абмежаваны ў гэтым сэнсе. Расказаць пра перамогу над бандай конца. І ты пабіў іх без стрэл, малітваў і іншых лічных рэчаў? Так яно і было. Можаш папытаць пазасталых мужикоў конца, которые цяпер, напэўна, вылежваюцца ў сваіх хатах. І ты няма патрэбы, я табе веру. Ты адважны дзяцюк, не горш за свайго бацьку, Рэлеф фон Лянштайн. А таму няма чаго чакаць, я зладжу банкет зараз жа. Сябры мае, Рэлеф паказаў нам старадаўнюю рыцарскую цноту, сумленнасць у баі. Калі непрыяцель твой збройным мячом, возьми меч, калі ён збройны лукам, і ты возьми лук і стрэлы. А калі ён ідзе на цябе з голымі рукамі, што ж, тады і ты схаваў меч у похву. Так. Я уздымаю гэты келіх за цябе, Рэлеф, а таксама за адвагу. І гэта ўсё? Няўжо, Эрых, ты так мала ацэніш адвагу, што вып'еш за яе толькі адзін невялічкі кубак? Хочаш пераканацца, што я і на банкеце такі зух, як на баёвішчы? Добра, хай будзе так, яшчэ віна. Здаецца, асабліва віно зрабіла сваю справу. Эрых спіць, як нежывыя. Цяпер яму меч падмяніць, як абаранак з'есці. Ну вось і ўсё, цяпер можна ісці да Прябана Штэнгліна і расказаць, што я выканаў ягоную просьбу. Сэнс які? Сэнс квеста. Падмяніць меч, які сапраўдны радавы меч, скажем так, на падробку. І сэнс у тым, што ён клятву даў на тое, што, ну, вось гэты вось чал, якога мы зараз падпаілі, што ён... Блин, захапілі наш будынак. Ну ладно. Ён даў абяцанне нешта там выканаць зараз. Паглядзім яшчэ раз. Урок пакоры. Вось.
Вось, квальборскі плябан Штэнглін узяўся паклапаціцца пра душу Эрэха Граушыльда. Эрэх пабяцаў яму ў касцёле, што прыгасіць сваю ваяўнічы запал тады, калі яго меч пераломіцца. Штэнглін замовіў выкаваць меч, заказаў выкаваць меч, які зломіцца ад першага ўдару, і просіць вас памяняць 2 мячы. Ну, добра. Вось гэта мы і атрымалася. Яшчэ раз, Квальборг. А дзе Квальборг? Ага, гэта ў горадзе. Гэта атрымліваецца, гэта ж квест нават не на хаўруснікаў, колькі я памятаю, так? Это атрымліваецца, як бы я магу проста... Гэта гарадскі квест, а гарадскія квесты, па-мойму, не маюць аніякага лідера пад сабою, так? І тут не васал, тут проста горад. Так, вось оно. Але падмяніў. Спадзяюся, што твой каваль папрацаваў як мае быць, і меч насамрэч скора зломніцца. О, не сумнявайся, каваль, на котором я замовіў меч, дасканала ведае сваё рамяство. Яшчэ нічога з таго, што ён выкаваў, не пратрымалася і тыдня. Як бы там ні было... Я зразумеў, у чым жарт. Так, як бы там ні было, ты учыніў мілы Богу ўчынак, і імя нашага братства я з радасцю табе аддзячу. Добра, я баяўся, што гэты квест якраз такі зачыніць для мяне магчымасці, як бы. Не, ўсё нармальна, я магу, як бы я зрабіў яго і ўсё ў парадку. Зразумеў, то бок гэтыя квесты... Так, то бок мне патрэбна зрабіць гэтыя квесты наадварот, да таго, як я пачну бойку. Так, чуткі... Я не ўпэўнены, мне падаецца, я гэтыя чуткі ўсе слухаў. Разборскі звон. Ага, так, я гэта чытаў ужо, я прапушчу. А не, пачакайце-ка, не-не, яно быццам бы выпало. А падкажы мне, качмару, дзе тут здабыць найлепшага віна, каб салодкае было духмянае, ды п'яніла як бальзам. Шмат чаго хочаш, як бачу. А што, звычайнае рэйнскае табе не падыдзе? Не, зусім не. У мяне асаблівае свята. 2 дні таму моя цёшча памерла заўтра хаўтуры. Пра добры пачастунак я ўжо паклапаціўся, ну і віно, сам разумееш, мае быць найлепшае. У такім разе, вось што табе скажу, едь у Эрцглянц паўднёвай дарогай. Самы першы заездны дом, который ты... Самы першы заездны дом, который ты пабачыш у дарозе, будзе Гансава карчма. Вось у яго і ёсць якраз такая выпіўка, што табе трэба. Але першая карчма на паўднёвай дарозе? Заўтра яшчэ паспею. Ну ўсё, дзякуй, я пабег. Ты пачакай жа ты, ай позна. А хацеў я сказаць, што то віно адно асаблівасць мае, проста кажучы, асаблівае яно. Нават не ведаю, ці дамешваюць туды чаго Ганс, ці проста вінаград там такі незвычайна расце, але толькі шмат піць яго не варта. Добра, нейкае віно. Барбара Райке. А ці чулі, што Гюнтер Райке з Фроша, фарсун тутэйшы, са сястрой сваёй Барбарай ложак дзеліць? Чаго вы толькі не навыдумляюць? А, не, пачакайце-ка, гэта было. Не, гэта дакладна было. Так, мы гэта ўжо размаўлялі, проста яно аднавілася. Вось так, мы гэтым віном мы напаілі, яно як бы застарэла ўжо. Так, нашыя квесты. У нас ёсць далей. Не становімся... Я вось адзінае не разумею. У мяне ўсё яшчэ стаць на бок Граушыльда, на бок Райнкі, на бок Грасенгофа. У мяне 3 выбары, так? Грасенгоф бачу. Так. Граушыльд, гэта у нас у Лотаргольме сядзіць. Райнке, Гюнтер Райнке. Я бачу толькі 3. Я нейкі замак прапусціў 100%. Ну, патым паразмаўляць з лідарам яго. Можа, вось гэты? Ну, тут спяць, як звычайна, так? Пачакаем тады, давайте. Час запусцім, просто будем тут сядзець. Да алкаша хадзіў, вось алкаш у мяне адзначаны, дарэчы.
Раніца і... Не бачу. Ну вось, Гарсенгоф вось там тупіць, з ім мы паразмаўлялі. На яго бок, на бок Гарсенгофа я магу стаць. А дзе ваш лідар? Можа яго толькі ў замку і можна? Не, блин. Можа таму я з ім не паразмаўляў, можа ён выходзіць невядома калі. Бо літаральна, ну, яго ж няма нідзе. Замак стаіце і ўсё, і нікога няма. Пачакай, няма патрэбы збаўляцца до сіх трох, калі... А, вось. Не, гэта ён ёсць, он просто без коня. А, вось у чым справа. Ён просто без коня быў увесь гэты час. Зразумеў. Добра. У нас у мяне такая опцыя была заўсёды. Я просто не ўспрыняў гэтага чэла як лорда. Я з ім і празмаўляў, атрымліваецца. Я магу яшчэ празмаўляць з табой? Шалом, пане Ралев. Па які гешэфт ваш эд для мяне прыйшоў? Пра суседзяў. Я з ім не размаўляў, літаральна, на яго бок не змог стаць. На жаль, маіх суседзяў зараз паразілі дзве заганы. Хцівасць і зайздрасць. Больш за ўсіх мне зайздросціў Граўшыльд, а таму паквапіўся на мае землі першы. А за ім зрабілі тое самае і Грасенгоф з Райкі, накінуўшы на мяне, а за адным захадам... Блін. Накінуўшыся на мяне, а за адным захадам і адзін на аднаго. Так, урэшце, гэтыя вашэці маюць і свае асаблівыя заганы. Юнтер Райке, распуснік, пра которого гаворыць такое, што я нават не хачу паўтараць. І яшчэ шкада, што ўсё да апошняга слова праўда. А Бруно Грасенгоф, звычайны піянчуга, которого лёс, відаць, таксама быўшы на падпітку, наспех зрабіў рыцарам. Пра яго род пытаем. Мой замак мае назву Масеншуц, што азначае вартавы моса. Такая назва становіцца зразумелая, калі успомніш, што ён спрадвеку вартуе рачны шлях на Квельборг. Мае продкі, колькі тут жылі, былі абаронцамі гораду і гандлёвых караблёў, і, вядома, зборцамі падаткаў. За шматлікія гады мой род назапасіў немалое багацце, якому суседзі зайздросцяць. Мяне вінаваціць у дробязнасці і хцівасці, але гэта лухта. Кожны сумленны чалавек у Квельборгу скажа вашэці: лянгарды шчодрыя, але разам з гэтым і ашчадныя. Так, добра. Калі такая справа, глядзім. Дарэчы, гэта плюс-мінус мне падабаецца, чэл. Вітай, багема. Гэта скнара. Ну, гэта яшчэ плюс-мінус. Так, мне нехта невядомы нумар тэлефануе. Не ведаю, мне акрамя гэтых самых махляроў ніхто не тэлефануе, так што звычайна. Што можна, в прынцыпе, забіць. Так, вось зараз нарэшце мы сабралі ўсе замкі, усе 4. Зараз трэба. Давайте выканаем дадатковыя квесты ўсе. Так. Марскія разбойнікі Лянгарда. А гэта ён і быў, так? Давайте тады з ім патрэбна неяк дамовіцца, паспрабуем гэты квест на... Карацей, прыкладна, народ кажа, што Лянгард на гэта сама накіраваў разбойнікаў на людзей, якія падарожнічаюць па рацэ. І здымае яшчэ і плату вялікую. Вось такі чэл непрыемны. Калі гэта праўда. Прыгадаць праблему з купецкай гільдыяй. Ну, пакуль я забыўся, што я не ведаў, што ён на людзей там бандытаў дасылае, таму я думаў, што ён адэкватны. Але не, значыць, мне ўсе не падабаюцца. Так, спытаць Гумальта пра суседзяў. Так, не вось гэта, купецкая гільдыя. Чаго? Гэтыя гандляры абылгалі мяне. Мае людзі нікога не рабуюць, яны толькі збіраюць законныя падаткі. Але хітрыя квельборскія жыды ўвесь час нешта выдумляюць, каб іх не плаціць. Як прыкладам той падспудны склад. А часам яны даходзяць да таго, што адкрыта адмаўляюцца плаціць падаткі і нападаюць на маіх зборцаў. У мяне тым тыднем 2 чалавека загінулі. І не я адзіны ад іх несу страты. Яны і вашэцю да дурня лічаць. Напрыклад, з'яўляецца тут купец Лёў, который гандлюе са Сіёнам з Кнарам з горада, кажуць, Сіён яму крадзенае збывае, але не ў тым рэч. Лёў высаджваецца на тым беразе і ідзе праз вашэцевы землі, і колькі разоў хадзіў, гэтулькі не сплаціў вашэце ані гульдэна.
І таму ваш эць мае законнае права з яго хоць породкі зняць, і ён запярэчыць не пасмее. А калі здарыцца так, што ён стане пярэчыць, і з гэтага раптоўна памрэ, я буду ў вашэце ў даўгу. І ўзнагароджваюсь усёй шчодрасцю, не сумнявайцеся. А чаго пан так жадае яго смерці? Я чалавек сумленны, ненавіджу усялякіх цугундараў. І калі магу паспрыяць таму, каб на белым свеце іх паменяла, я раблю гэта. А калі яны робяць страту майму сюзерэну, пагатоў не смагу заплюшваць на гэты вочы. Ну добра, вось мы атрымалі ад яго квест разабрацца. Дзе ён яшчэ раз? Энгард адмаўляе вінавачванне купецкай гільдыі, ён сам вінаваціць купцоў у няплаце падаткаў і гандлю крадзеным. Пасля таго ён сказаў, што купец Лёў увозіць тавар у горад па вашым беразе і плаціш за праезд падаткаў. Гумбольд нават паабяцаў вам узнагароду, калі вы не проста забярэце з Лёва падаткі, а заб'ёце купца. Ну, блин. Я бы з ім паразмаўляў гэтым купцом. О, дарэчы. Тут ёсць наёмнікі-марадзёры. Зробім гэты яго квест. Разбяромся, ці сапраўды там гэты Лёў такі дрэнны. Гэта не яны, мы проста мимо праходзілі, нам падмацавацца патрэбна. Я жадаю на коне нарэшце катацца, то што за хадзяра такая. Конь ёсць, катацца не магу. Палячыць. Продаем. Ёсць перамога. Досыць. Мне падаецца, мне яшчэ да халеры. Так, вось гэтаму дуэлянту яшчэ да халеры, там больш за 300 досведу. Нам, дарэчы, на наступны ўзровень патрэбна ўсяго 5 досведу. Любая бойка нам падыдзе. Так, лучнік яшчэ даволі шмат, 70 там нават больш. То амаль. І нашай знахарцы не тое, каб шмат засталося. Так што, ў прынцыпе, трэба знайсці сабе яшчэ бойку. Я так больш час сэканомлю. Мне патрэбны нейкія бандыты. Вось там ёсць. Хто вы такія? Хеўра наёмнікаў. Давайте на іх нападем. Наёмнікі, стойте. Ау, пашкодзілі нам. У іх ёсць свая знахарка. Вось гэты чэл, я думаю. Дабіць яго трэба. Бойка, для тых, хто не разумее, што адбываецца. Як бойка выглядае? У мяне, у прынцыпе, герой эмоцыі магія, але кожны персанаж, ён адзін, як бы, у мяне не армія, цэлыя там тысячы і тысячы, у мяне вось адзін юніт, гэта літаральна адзін чалавек, так? Па-другое, у мяне няма магчымасці перасоўвацца проста абы куды. Я магу толькі атакаваць. Ну, усё, у гульне ёсць магчымасць толькі атакаваць. І ты можаш толькі дайсці да ворага і атакаваць. Такім чынам бойкі як бы нельга зацягваць і нейк супер аптымізаваць бойку. Адзінае, што табе патрэбна абіраць, ну, хто дзе будзе стаяць, гэта дапаможа. І хто каму будзе дапамагаць, то бок. Ну, вось зараз я, напрыклад, пайду гэтым дуэлянтам і адразу завалю гэтага лучніка. Тады менш пашкоджанняў будзем атрымліваць. Вось, знахарку стрэлілі. І прабіваемся вось за нашымі двума. У нас галоўны герой гэта рыцар. І у нас ёсць яшчэ адзін, ну, такі ваяр, якога мы узмацняем якраз такі ў напрамку, каб ён выжываў як мага даўжэй. Вось, яны ўдваіх могуць стрымліваць асноўную сілу ворага. Гэтым мы карыстаемся.
Прабіліся тут. Знахарка сябе падлячыла, але наш дуэлянт якраз такі... Наш дуэлянт ідэальна падыходзіць для таго, каб выносіць слабых ворагаў, бо ён дае проста, ну, з адной атакі можа забіць слабога. І атака ў яго ўсё расце. Наш галоўны герой атрымаў узровень. Бачыце, якая рэдкая рэч. Срэбная кшталцоная дыадэма. Думаю, купцы дадуць за яе багата грошай. Як толькі яна трапіла ў рукі гэтых наёмнікаў. Так. Цікава. У нас ёсць нататка новая, так? Срэбраная дыадэма. Блін, па нататкам, можа, трэба прайсціся. Каханка абата Штефана. Ну, добра. Тут, блін, проста ёсць вось гэты нататкі, і з іх квесты. Яны як бы не квесты, але квесты. Так, а дзе мне... Вось, персонаж умее біцца конна. А, гэта я ўзгадаў зараз, Рэгана. Я проста пайшоў туды, дзе мне будзе прасцей біцца, але коня сабе я не пайшоў. Конны бой. Персонаж умее біцца конна, вось ён. То бок мне патрэбна дабрацца да гэтага. Правильно? Жалезнае здароўе, вось яго возьмем тады. Рэст пра дзяўчынку браў? Я не ведаю, пра што ты, на жаль. О, яшчэ меч палепшаны. Булатны меч. Цудоўна. Табе, сіла волі. Няхай. І атака ў рукапашным баі. Цудоўна. Гэтая кніга святое пісьмо. А чаму яна не можа яго ўзяць? Можа, ёй патрэбна больш высокі ўзровень? Дарэчы, каралі. Давайте гэтае аддадзім нашаму ваяру. А вось гэтае цябе якраз такі заменім. Сіла волі нам не настолькі патрэбна. Ну. А, ён чыста па параметрах А, я не магу два такіх аднолькавых апраўдаць. Усё, зразумеў. Ну ладно. Квест на дзяўчыну. Давай разберомся зараз. О, блин, яшчэ дезертиры у развалінах замка. Разабрацца бы з імі, вядома. Да наступнага ўзроўню мне далёка. Далёка яшчэ, 200 досведу. Блин. Зараз я трошки шкадую, што коня не ўзяў, але ладно. Я там браў паляпшэнне арміі, скажем так, каб мне бойкі прасцей праходзілі. Лічу таксама вельмі карысна. А, вось, пра пачерку так, дакладна бралі. Але яна, атрымліваецца, яна не зусім нармальна ў нас у гэтым сэнсе. Яна ў квестах. Каганка абата... Не абата Штефана. Блін, а дзе яна? Каб гэтыя нататкі яшчэ закрываліся з таго, што мы зрабілі. Бо, напрыклад, чорныя каралі мы ўжо атрымалі, так? Навошта нам гэта нататка? Так. Нявеста Гюнтера Райкі, не? Спакусіў ейную пачарку, і таму цяпер павінен з ёй жараніцца. Як сюзерена вы мусіце прыцягнуць Гюнтера да адказнасці. Гюнтер адмаўляе словы Ганны. Вам трэба дазнацца, хто правы і раскудзіць гэту спрэчку. Мабыць, да гэтай гісторыі неяк прычыняюцца тутэйшыя банды наёмнікаў. А, вось гэтая, дарэчы, гэта атрымліваецца, гэта частка якраз такі квеста. Ну, я тое, што знайшоў гэтую, ну, штуку. Яно якраз такі частка. Давайте пойдзем вось, не ведаю, куды-небудзь для гандляроў і спытаем пра дыадэма там альбо што. Непрыстойная прапанова. Бачыў пана хмурыны позірак. Пэўна, даўно не ўспамінаў радасці жыцця. Калі пан хоча, я магу паказаць яму сцяжынку праз гарадскія нетры на той лужок, дзе яго з радасцю сустрэне юная німфа. Німфа? І которую з гэтых завыцганых карчомных дзевак называеш німфай? Ну што пан такое кажа? Я зусім не іх маю на ўвазе. Тая німфа, шляхетнае дзіцё. Яе скура мяккая, як красавіцкае сонца, а водар цела п'яніць нібы горны луг у траўні. Маці бярэ за яе нямала золата, але запэўню пана, што каштуе на 100 кроль больш. Маці? Це ты, балеснічкі. Ёй гадлюе ўласная маці?
Прыёмная маці, пане, але калі тавар такі хорошы, не думае пра тое, што яго не думаеш пра тое, хто яго прадае. Красуню зваць Афра, ейны дом на зялёна-каменнай вуліцы. Больш я пану нічога не стану казаць, бо калі пан кемлівы, то сам яе знойдзе. Што? Што гэта зараз было? Так. Гэта не пра яе ідзе гаворка? Што там за прыкалдэсы такія? Добра, насамрэч давайте я выконваў іншы квест. Я па іншы квест іду. Так. Вось, дадалося яшчэ, невеста Гюнтера Райнке. Нейкі мешанін прапанаваў ім скарыстацца інтымнымі паслугамі маладой шляхцянкі з Квельборка, якой гандлюе ейная мачаха. Дзяўчыну зваць Афра, яна жыве на зялёна-каменнай вуліцы. Ну, карацей, у Квельборку трэба для гэтага квеста. Але я купецкую гільдыю хацеў. І нам патрэбны лёў. Нейкі. Лёў, ты дзе? Ты? Разбойная вольніца. Там даволі шмат іх. Давайте захаваемся. Захавацца ў гэтай гульне гэта святая справа. Святое пісанне для манахаў, а не знахарак падаецца. Ну, вось адчуванне, што проста клас не вырас яшчэ дастаткова. О, у саміх ёсць такія дуэлянты. А ё-маё. Давайте даб'ем гэтага хлопца. Мне падаецца, уначы ворагі становяцца значна мацней, таму што кожны раз, калі я дабіраюся да цемры, тут нейкая жэсць пачынаецца. Ну, яны б'юць у некалькі разоў мацней уначы. Так, я магу цябе дабіць? Не атрымалася дабіць. Блін, гэта дрэнна. Ох ты ж калера. Уначы карацей драцца, гэта ну такое сабе. Я не ведаю чаму, можа я нешта не разумею. Давайте у Квельборг тады зайдзем, раз такая справа, мімо праходзілі. На галоўнай вуліцы Квельборгу вам у вочы кінулася свежа пафарбаваная шыльда пад над крамай з алтара. І адразу ж успомнілася дыядэма, якая зусім не патрэбная вам, але якая, пэўна, будзе даспадобы гаспадару гэтай крамы. Патаргаваўшыся за алтаром, вы сышліся на 200 гульдэнаў. Не халера сабе. Дазволь, пане, пацікаюцца, гэта дыядэма, што ты мне прадаў, а скуль яна ў цябе? Яна была здабычай хеўры марадзёраў, а потым хеўра сталася маёй здабычай. Бач ты, як яно. Гэта мусіць былі тыя самыя лихадзеі, которые на тым тыдні як ліпку лёва аблупілі. Яму такую самую аздобу прадала нейкая дзяўчына. Памятаю, Афра яе зваць. І жыве яна ў Квельборку на зялёна-каменнай вуліцы. І тады якраз у краме быў. І бачыў, як яна плачма плакала, калі карону сваю аддавала. Драбіць няма чаго, кажа. Мачаха ўсё адно ўсё мяне забірае, дык няхай лепш буду мець грошы, каб уцячы. Як цікава. А ці не райкі ёй гэтую дыядэму падарыў? Ён жа адной дзяўчыне вянец падарыў, і ў ёй таксама ёсць мачаха. Але што яшчэ цікавей, Афра з зялёна-каменнай вуліцы гандлюе ейная ж маці, праўдзівей сказаць, мачаха. А Гюнтер, напэўна, быў адным з кліентаў. Бадай, мне варта дапытацца ў яго падрабязніцы гэтай непрыемнай гісторыі. Вось тады я і вырашыў, што мне рабіць. Ну, то бок гэта хцівы, насамрэч, не тое, каб, ну, карыстаўся паслугамі мачахі. Так, нам нехта павінен даць квест пра алкаша, ці то ў горадзе, ці то аббат. Пра алкаша? Не памятаю. О, купец лёў. Здароў, будзе дабрародны пане. Чаго пану трэба ад сумленага лёва? Спытаць лёва, чаму Ленгард на яго палюе. Ах, дык гэта ж жмінда насамрэч дбае на маю найскорую смерць. Выходзіць, ён не толькі дурны і сквапны, а яшчэ і помслівы. Паслухай, пане, раскажу, як была справа. Неяк плыў я ў Квельборг з таварам, але тавару таго было няшмат. Я ведаў, што Ленгард забярэ яго ўвесь. Таму я рызыкнуў і не прыстаў да яго на зямлі, каб адгрузіць падатак. Пабачыўшы гэта, Гумбальд, напэўна, абасраўся ад злосці, бо пагнаўся за мной па зямлі і нагнаў у горадзе. Ён пагражаў мне крывавай расправы, патрабаваў утрая больш, чым звычайна. Тавару ў мяне больш не было, таму мне прыйшлося даць яму заплату сам карабель. Дык гэта ж было выгадна Ленгарду. Ён мусіў бы табе падзякаваць. Я таксама так думаю, але рэч у тым, што карабель, который я аддаў заплату, належаў не мне, а бурграфу Крэмены, што прыбыў у Вінфельд дзеля сваіх справаў. Абодва нашы караблі зрабілі крэменскія карабельнікі, а таму яны былі вельмі падобныя.
І пакуль Гумбальд са сваімі людзьмі асвяткавалі удачную здобыч у партовым шынку, я хутенька пагрузіўся і сплыў. Што было далей, я ведаю з аповедаў. Гумбальд забраўся на карабель бурграфа, скінуў у ваду вартаўніка, который не хацеў яго прапускаць, і ўжо меўся адплываць, як прыбыў законны ўладальнік карабля. Лянгард, зразумела, прыняў яго за партовага шарлатана і зняслаў яго шматлікімі страшнымі абразамі. Толькі па з'яўленні бурмістра і ўсё выяснілася. Не ведаю, як там Гумбальд выкруціўся з гэтай гісторыі, але мусіць гэтага добра яму абышлося. Ды з яго зрабілі дурня перад усім горадам. Кажуць, пасля гэтага ён і пакляўся мяне на штукі пасекчы. А ё-маё. Ну зараз зразумела, чаму яго ненавідзець. Гэта гуня ў той час добра пашырала мой словнікавы запас. Тут да халеры усяго. Месцамі, дарэчы, памылкі ёсць, але я не ўпэўнены, ведаеце, ды і пофіг. Так. Яны настолькі мінорныя і мне настолькі пофіг на гэта, што я не ведаю. Так, лячэнне возьмем. Так. Спецлёў. Можна патрабаваць падатак за праход праз землі. Блін, я просто зайшоў, ён знік, так? Гутарка з купцамі, закуплем піва, так, падчуткі, ужо ўсё. Так, але ён адвёў усе твае вінавачанні. Ён сцвярджае, што толькі збірае законныя падаткі, а купцы чыняць таму супраціў і ўжо забілі колькі ягоных людзей. Быццам ведаў, што Гумбальд пра гэта папомніць. Не, ад яго, праўда, не дачакацца. Пане Рэльеф, я напомню, што марскія разбойнікі Лянгарда не маюць права збіраць падаткі ля ніжняй прыстані, бо тыя землі належаць не яму, а Граўшыльдам. Іначай кажучы, Гумбальдавы людзі чыняць разбой у Ленштайне, і Вашэць мае права іх пакараць. Учыні суд над гэтым ліхадзеямі, і купецкая гільдыя шодру ўзнагародзіць Вашэцю. Ну, добра. Блін, там вось якраз такі гэтыя нарады, якія моцныя. Так, нявестка вось гэтая. Падобна на тое, што Ганна фон Гінцен гандлюе сваёй падчаркай, а Райке быў адным з яе кліентаў. Спраўдзіце гэта ў Райке. Гэта наша гісторыя з хцівым баронам. Кампанія Грасенгофа. Гэта мы ўвогуле не разбіраліся. Праблема купецкай гільдыі. Так. Страціўшы усялякую надзею змірыцца з Гумбальдам, галава купецкай гільдыі папрасіў вас пакараць марскіх разбойнікаў, якія рабуюць іхнія караблі. Давайте тады гэта і зробім. Пойдзем туды, будзем разбойнікаў гэтых забіваць. Блін. Зноў жа я ўначы, зноў жа я ў меншасці, так? Я магу пачакаць проста. Пачакаць да канца ходу. Вось, няхай гэты падыходзіць. Ау. І атруціў мяне яшчэ. Так, знахарку. Блін, знахаркі нават здароўе да халеры. Але я як мінімум зараз абараню свайго дуэлянта. Мне падаецца, атрымаецца. Бо я жадаю свайго гэтага дуэлянта. Блін, там так прабіваюць яго. Ау. Не, гэта настолькі нават не мой узровень, гэтыя ворагі. Так. Вось тут мы можам прабіцца. Проста ён можа вось так рабіць, дуэлянты. Ну, ён бярэ і проста прасоўваецца далей, і ён можа такім чынам проста перамагчы дзесьці ў гэтым напрамку. Так, што яшчэ магу вось так пайсці? А яна не можа палечыць вось гэтага хлопца? Чаму? Блин, давайте тады хаця бы дуэлянта гэтага палечым. Так. Ну, давай, дуэлянт. Мінус знахарка. Дастрэлім, блин, не атрымліваецца дастрэліць гэтага хлопца. Ты медытуй, калі ласка, маны не хапае. Ты, калі ласка, выпій зелле, бо так мы пераможам. Ну, я паспрабую перамагчы, паглядзім, можа, проста палячу таго, калі ён не помер. Бо калі помер, гэта капзда.
Так, і альбо дуэлянт, альбо сябе палячыць. Давайте дуэлянта. Бо дуэлянта дакладна пракінуць, калі яго ён не будзе здаровы. Вось, зараз ён літаральна перажыў на апошні момант. Так. Ёсць. Мы перамагаем, але вельмі... Блін, і дуэлянт мінус. Мы перамаглі. Замала жыццёвых сіл, шмат пашкоджанняў. Ну, в любом выпадку мы перамаглі. Так. І новы ўзровень у знахаркі, дарэчы. І досвіду, дарэчы. О, блін, досвіду далі, не халеры сабе. Там по 50. У нас 50 досвіду, гэта, блін, шмат. Так, дайце-ка. Знахарка атрымае сабе яшчэ ўзровень. Так, лекарка. Новы ўзровень яе. Давайте ёй. Ініцыятыва. Амулет на ініцыятыву, добра. Новы навык у яе з'явіўся. Бадзёрасць. Ініцыятыва паплечніка павялічваецца на 14, дзейнічае 3 хады. Ну, гэта не той, каб нам патрэбна. Але моц вырасла. Вітаю, Белэш. Вітаю, гулец. Магу я палячыцца тут? Так, магу палячыцца. Усіх, калі ласка, на ўсе грошы. Я зрабіў зараз нармальна так. Цудоўна. Ну, у нас зараз і палечаныя ўсе, і ўзровень паднялі. Адзіны наш галоўны герой вельмі далёка яшчэ да ўзроўня свайго новага. О, лук новы. Можа яшчэ што карысна ёсць? Кінжал новы з'явіўся. Тут зелля можа якое. Гаенне жоўдь гадюкі. Стралковая атака. Давайте жоўдь гадюкі гэтую дадзім нашаму стралку. Таму што там стралковая атака падвышаецца. Ну, толькі пешу. Ну, так. А што зрабіць? Так атрымалася яно само. Так, абарона, здароўе дадатковае 3. Ну, 3 здароўя ўжо не ўражвае, калі шчыра. Я вось думаю, можа нешта з гэтым зрабіць увогуле. Дарэчы, у яе потым пойдзе ў лекаркі 2 варыянты. Гэта заклінальніца, чарадзейка, і ведьма і яга. Блін, а што мне тады абіраць? Я магу неяк праглядзець? Ага, вось. Гаенне, путанне ног, злое вока, страх на коней, сурокі. Блін, хацелася б лячэнне мець. Ну вось, чарадзейка ў лячэнне пойдзе, добра. Будем праз яе тады. Нам патрэбна лекарка, абавязкова. Што па дыскалізіум чутна, ды ёсць прагрэс, тое, што... Карацей, заум не адказалі ні халеры, ну, то бок заум проста не адказал на мой ліст, і за выходныя атрымалася знайсці гэта самае, дзе партрэты перакладаць, карацей. Так што пытанне, якое задаў заум, ўжо вырашана, у прынцыпе. І адказа не патрабуе, але адказа ўсё роўна буду чакаць, бо калі яны... Гэта было самае простае пытанне, якое ім задаў, і калі яны на яго не здольны адказаць, то у прынцыпе можна не спадзявацца нават на іх дапамогу. І ў прынцыпе пакуль выглядае, што можна на дапамогу не спадзявацца. Вось. І партрэты я ўжо сам разабраўся, знайшоў, дзе праблема з гэтым самым, з інтэлектам, які там шрыфт неправільны падабраны. Разабраўся, у чым прыкалдэс увогуле ў гульне запакавана 3 аднолькавых шрифта, і яны, хутчэй за ўсё, на працягу распрацоўкі дадавалі новыя слаі гэтых шрифтоў. Я нават разумею, для чаго. За фармату, можна сказаць. Так што, ў прынцыпе, так, экран скілоў, здольнасцяў персанажа, ён ужо, ў прынцыпе, выпраўлены. Ну як, выпраўлена адна частка, яна пойдзе ў бліжэйшую версію, якую я сёння, хутчэй за ўсё, буду выкладваць. А вось партрэты, у нас пакуль няма галасарыка па ўсіх назвах здольнасцяў. У нас ёсць, скажем так, згода на пэўных, але ёсць парачка яшчэ, якія пад пытаннем, як іх усё ж такі перакласці. Калі іх удакладнім, то і усе партрэты будуць адноўленыя адразу. Так. Дык гэта самае, момант пра шрифты пазней, калі праблемы пачнуць з'яўляцца. Дык яе ўжо вырашана, праблема вырашана. У гульні 3 слоя шрифтоў. Першы гэта звычайныя TTF шрифты, для тых, хто ведае фармат шрифтоў. Гэта звычайныя, ёсць 2 фарматы самых папулярных у сусвеце, скажем так, для таго, каб пакаваць, каб проста шрифт хаваць неяк. Гэта TTF і OTF, так?
Unity выкарыстоўвае не такі фармат, ён выкарыстоўвае фармат SDF, які насамрэч 3 розных аб'екта увогуле розных. Адзін з іх гэта атлас шрифта, другі з іх гэта тлумачэнне атласа, як кажа, дзе на атласе знаходзіцца які сімбаль, і трэці гэта матэрыял, з якога робіцца гэты шрифт. Такім чынам у вас ёсць 3D аб'ект, які можна насамрэч паварочваць, неяк змяняць, і ў выніку ён не будзе губляць у якасці пры любой трансфармацыі. Вось, гэтым сэнс гэтага тыпу. Дык вось, у Disk Elysium запакавана адзін TTF фармат на ўсе шрифты, запакаваны адзін SDF, вось гэты фармат Unity, на ўсе шрифты таксама. І потым яны дадалі яшчэ трэці фармат SDF, трэці яшчэ слой шрифтоў, які выкарыстоўваецца паўсюль, акрамя вось гэтай аднаго надпісу «Інтэлект». Гэты шрифт запакаваны ў лакалізацыі, і ён знаходзіцца сярод лакалізацыі. Але вось канкрэтна у «Інтэлект», надпіс «Інтэлект» у гульне на экране здольнасцяў, вось толькі ён, за ўвесь час, пакуль мы глядзелі, мы не знайшлі ніводнага іншага месца, толькі ён выкарыстоўвае шрифт з другога слоя, то бок да лакалізацыі яшчэ. Дык я і выкарыстоўваў шрифты Unity гулец. Я замяніў, першая моя ітарацыя была трэці слой, я замяніў шрифты лакалізацыі, і гэта трэці слой, які ўплывае на ўсе амаль штукі, а вось гэта адна штука, адзін інтэлект, ён адзінае, што распрацоўшчыкі забылі дадаць у шрифты лакалізацыі. І таму ён адлюстроўваўся неправільна. Ось, прыкладна такая гісторыя з ім. Так, я спрабую зараз купецкая гільдыя знайсці разбойнікаў, якія рабуюць караблі. А як я іх вызначу? Яны ж не ўдакладняюць мне, дзе яны знаходзяцца. Так, я пайду на млын тады. На млыне хтосьці ёсць, не? Забраць сабраныя падаткі. Згодны. Там вось гэтыя нашыя сяляне-бунтаўнікі розныя, хатка на балоце. Я магу яе просто захапіць гэтую хату, а? Зараз. Ну, мы ўжо палепшаныя трошкі, і нам павінна быць прасцей. Недзеля проста не да, я вось не бачу нікога. Вось у гэтым праблема. Дарэчы, можам зараз даць рады. Ну, таму што яны ўжо не настолькі нам небяспечныя. А, можа і ўсё, я памыляюся. Вельмі балюча, вельмі балюча. Атакаваў, блін. Чаму я не магу лячыць яго? Ён жа пашкоджаны. У чым моя праблема? А, усё, вось аднаўленне. Не тая здольнасць абраная. Слухайце, можа гэтыя каралі трэба даць, чорныя каралі даць нашаму якраз такі дуэлянту? Просто, якая праблема з дуэлянтам? У яго вельмі мала здароўя, але ён шмат носіць пашкоджанняў. Пры гэтым, калі ў яго ёсць рэгенерацыя, то ў прынцыпе ён як бы можа існаваць яшчэ плюс-мінус. Просто гэтыя каралі яны забіраюць максімальны запас здароўя. І вось канфлікт мой у тым, што калі я дам яму іх, то ён з большай верагоднасцю памрэ ад першай жа атакі і не перажыве гэтага. Але калі яны ў яго будуць, то ён будзе вяртаць сабе здароўе падчас бойкі. Ось. Такая вось канфліктная сітуацыя. Хатка на балоце. Хоць хатка непрыглядная з выгляду, ды здаецца вось-вось і разбурыцца, аднак яна хавае всякія такія загадкі. Шмат цёмных людзей ходзіць па балотах, бандытаў ды кантрабандыстаў, і людзі часта пачалі знікаць у гэтых мясцінах. І вось гэтая хатка, яна... Мы як бы зараз пазмагаліся і ачысцілі яе, але ж яе зноў жа захопіць, так? Сяляне-бунтаўнікі, яны там выглядаюць вельмі слабымі, давайте з імі разбяромся. Дуэлянт моцны. Ну, нам патрэбны такі клас персонажа, які будзе, ведаеш, іх да халеры зараз, і гэта можа выглядаць жудасна, але павінна быць у парадку, насамрэч. Таму што ў іх здароўе не тое, каб шмат. Ну, я вось бяру, дуэлянтам атакую, -1 ужо.
яно не настолькі дрэнна, як выглядае насамрэч. Ну так, я павінен прабіцца скрозь іх, нягледзячы на тое, што гэта выглядае вельмі дрэнна. А можа і не. Бо зараз яны будуць хадзіць, лячыцца. Блин, можа гэта была дрэнная ідэя. Так, гэта была дрэнная ідэя. Не-не-не-не. Я такі, та, нормально ўсё будзе. Вось, добра. Склад купецкай гільдыі. Можа гэта яно неяк падкажа нам? Не? Добра, не, тут нічога такога. Сіла волі, бязбоязнасць. Ну, гэта не тое, каб нешта патрэбнае ёсць. Рознае смецце прададзім. Блин, мне б коня, нарэшце. Ну, у сэнсе, конь ёсць. Умець бы на ім катацца. Дарэчы, колькі мне да новага ўзроўня? Дзе там? Мне да новага ўзроўня не, яшчэ доўга. 200. Гэта прыкладна 4 сур'ёзныя бойкі. Прыкладна. Разбойнікаў не бачу. Ну, акрамя, калі не тыя сяляне, то я не ведаю, хто гэта тады. Але гэта можа быць... Слухайце, а можа быць гэта якраз такі тыя, якія каля замка тусяць? Там, ну, не замка, а горада. Тут лячэнне ёсць? Не, тут лячэння няма. Ну, сюды зайду. Я не памятаю, дзе тут палячыцца можна. Яно просто не вельмі па будынках, ну, зразумееш. Ну, я дакладна ведаю, што вось той горад невялічкі, вёска, можна ў ёй палячыцца. Там отуды сходзім. Грошкі ў нас ёсць на гэта? Вось гэта, ну, тут нават не вёска, тут гарадок невялічкі, шырокі бераг. Ага, лячыць усіх, не, няма каго лячыць. Тут ёсць паляпшэнне. Капелюш шляхціца. А давайте набудзем такі. Пранем адразу. Няхай будзе. Ёсць плащ, абарона ў рукапашным баі, але ён, гэта нашай знахарцы, і ёй не тое, каб гэта патрэбна, калі шчыра. Трэба аглядаць. Дарэчы, у нас з'явіліся зараз грошы, можна прыглядвацца, што можна набыць такога. Што гэта там такое схаванае ў лесе? Блин, рандомныя персонажы гэтыя размаўляюць са мной. Што это такое? Окей. Нічога. Я просто думаў, што калі разбойнікі будуць, то дзесьці ў гэтым месцы. Ну, вось тут. Але мне гэта зараз вельмі незразумела. Асноўная падзея, што у нас зараз адбываецца. Мы вярнуліся дадому. Нас не пушчаюць у наш жа замак. Чел на нас са сцяны напляваў. Нашыя жа васалы нас не паважаюць. Вось так мы вярнуліся дадому. Усе васалы нейкія прыдуркаватыя. І зараз мы спрабуем... Мы зараз ходзім па тэрыторыі гэтых васалаў. Спрабуем пакуль трошкі нарабіць квестаў палепшыцца. І... Ну, я... Канкрэтна ў гэты момант я раблю квест, спрабую знайсці, дзесьці ёсць разбойнікі, якія нападаюць на... гэтыя самыя. На гандляроў. Вось. Яны дзесьці тут. Дзе яны канкрэтна, я не ведаю. Абшарпанцы... У алтары нейкія там тусяць. У прынцыпе, да раніцы можна чакаць іх і потым напасць. Ну, естественно, каняшку не атрымоўваецца. Ну, конь, калі шчыра, не такая вялікая праблема. Ну, адсутнасць коня. Закінутая вёска. Хтосьці ёсць? Няма нікога. Касцёл, трыполля. Там схаваліся таксама. О, торжышча. Што ў нас тут ёсць? Кіраса з абойчыкам. Дадатковая ініцыятыва абарона. 155. А давайте. Просто набудзем. Яшчэ больш моцная кіраса. Азалочаны пярнач.
Гэта мацней за мой меч, але я жадаю даць яго 3-3. Ну, давайте яго набудзем нашаму якраз такі хаўрусніку. Вось ты. На, трымай. Святая вода, гэта нам не патрэбна. Врадок святого Григора цудотворца. Ну, гэта таксама не вельмі патрэбнае. Ну, блин, ну ладно, даспеху. Да і нормально, дадзім рады. Галоўна, што ў нас бойкі, дарэчы, я ж мацаваў, а што я там мацаваў, я забыўся. Я спецыяльна шоў сюды. Воявода, паплечнікі побач героя атрымліваюць +1 сілы волі, +2 ініцыятывы. Уздым баявога духу. За кожнага забітага ворага ўсе паплечнікі і героі атрымліваюць +1 ініцыятывы і +1 атакі ў рукапашным баі. Ага. Вось яшчэ ёсць цікавыя штукі. Згуртаванасць. За кожнага паплечніка не стральца побач персанаж атрымлівае +2 атакі і абарону ў рукапашным баі. Ну гэта персанаж атрымлівае, не вельмі важна. Дадатковы слот замкавай падтрымкі. Добра, ну не ведаю, што гэта такое ўвогуле. Мы там асадамі ўвогуле хутка будзем займацца, там я нават не ведаю, можа быць, мне патрэбна, я там у асадныя машыны можа накіроўваўся дзеля гэтага. Ініцыятыву падвышаць, дык як? У мяне ж няма нічога такога. Так, давайте-ка максимальное здоровье подвысим. Ну гэта супер ужо, некаторыя ворагі ўжо зусім не ворагі там. Яны і досыды даюць так-то. О! Знайшоў групоўку, блин. Это вось гэтае. А давайте пачакаць можа ходу, просто ён яго заб'е. Давайте паспрабую тут. 5 пашкоджанняў атрымаў. Ну ладно. У знахарку. Умацаваць можна, але давайте палечым. Блин, а сэнс мне лячыць. Давай вось ты умацаваць табе. Умацаванне здароўя пайшло. У папярэдні раз просто я на такую ж групу напаў, і гэта дрэнна для мяне скончылася. Я вось зараз не ўпэўнены, чамусьці у нас плюс-мінус няблага атрымліваецца гэтая же атака. Так, мне падабаецца, што ворагі амаль паралельна ходзяць. О, блин, на мою знахарку напалі. Не халеры сабе. Які, блин, хутенькі. Так, давай страляй тады ў яго. Знахарка, ты лячы... Блин, яна можа альбо сябе лячыць. Давайте гэтага падлечыць, бо ён больш важны для бойкі гэтай. Так, ты... Стань у цэнтр. Бо гэта заблакуе дальнабойныя атакі. Вось яны адышлі туды. І гэта важна, я не даў ім стрэліць, яны прапусцілі свой ход. Так, ты атакуй, адразу ад стралка пазбавімся. Ты працягвай атакаваць вось гэтага хлопца. Знахарка, калі ласка... Медытацыя? Медытацыя, няхай палечыцца. Ну, не палечыцца ў сэнсе ману верні, і потым будзе лечыцца ўжо. Калі ласка, не забейце яго. Калі ласка, не забейце. У нас дуэлян зараз гэта аснова нашай арміі ўвогуле. Так. Мы перамагаем, але вельмі слабенька. Так, мінус знахарка. Стралок сюды. Знахарка, калі ласка, ты не можаш сябе палячыць, так? Можа. Усё, яна тады перацягнула ў свой бок гэтую бойку. У нас мінус дуэлянт, але гэта ўжо нармальна. Ну, то ва ўдалы момант гэта адбылося.
Перацягваем. Складана, але перацягваем. Гэта нечакана. Я не думаў, што тут такая армія будзе. Знахарка, на жаль, не можа нічога зрабіць. Медытацыя. І за галоўнага героя заблакуем зараз атакі. Вось, усё. Атрымліваецца. Перамога. Трэба пайсці палячыцца. Просто без варыянтаў. Але у астатнім, у прынцыпе, няблага. Досведу, дарэчы, не тое, каб шмат. 30. Яно там не по 50, нешта не такое. Так, гандаль. Давайте продадим некарысныя рэчы. Так, вось гэта. Што ў нас? Плюс 1 здароўе, плюс 5 духоўнай сілы. Гэта бескарысна для яго. А вось нашай знахарцы будзе карысна. Так, яшчэ што-небудзь ёсць можа. Я думаю, можа шчыт аддадзім нашаму хаўрусніку. Вось гэта. Галоўнага герою. Галоўнага героя і так шмат брані. А вось яму трошкі не хапае. Ну, попадаецца нормально. Толькі лячыцца тут няма дзе. Ідзем зараз, вяртаемся назад у горад. У горадзе, магчыма, палечымся. Блин, замок свой. Было бы добра замок мець, альбо коня. Одно з двух. Я могу тут полячыцца? Так, у городе можна полячыцца. 200 золота. Ну, не халера сабе. Пачакайце-ка. Тут жа можна яшчэ пагандляваць, так? Меч, цясак. Шмат пашкоджанняў, але, на жаль, вельмі дорага. Я не могу сабе такі дазволіць. Калі я нешта прадам, то можа і дазволю, дарэчы. Брагантына, ты у нас. Кляпна-кальчужны каптур. Лёгкая броня. 3 і 2. 3 і 1. Чакай, а куды ён пойдзе, у які? А, каптурык пойдзе на галаву, так? Я што тупануў. Абарона ў бліжнім баю. Абразак святога Юрія Змеяборца. Вельмі моцны абразак. Атака ў рукапашным баі, атака стралковая, абарона ў рукапашным баі, стралковая абарона. Па 2 ўсё. Гэта вельмі моцная штука. Мне б яе набыць. Асвячоная зброя. Бранзалет стральца. О, для нашага лучніка ёсць паляпшэнне. А давайте яму... Гэта танней мне не падаецца. Атака стралковая ініцыятыва. Вось ты. Стралковая атака. Бранзалетик гэта. Вось яго набудзем. Карысней будзе. Ну і астатняе пакуль дарагавата. Ну, просто каптурык можа быць. Каптурык, давайте каптурык уже, ладно, халера з ім. Абарона там нармальная, так вырастае. Тады мы вось гэты капялюшык прададзім. Што яшчэ магу? Панцыры гэты сталёвыя. Я бы яго пакінуў, калі ў нас з'явіцца нехта, хто будзе якраз такі на гэтым самым, ну, такі ж браніраваны. Ні замку, ні каняшкі. Ну, які ж мы рыцар тады, так? Давайте нашу знахарку трошки ў цэнтр так пераставім, а то яна там у папярэднім бойцы упершыню нехта дабраўся да нашага бэклайна. Мне гэта не спадабалася. Пойдзем у порт, праверым. Я шукаю, дзе разбойнікі. Хто мне падкажа? Так, тут ворагаў не бачна нідзе. Блин, ну я не ведаю. Дзе гэтыя разбойнікі могуць быць? У прынцыпе просто, у мяне нават ідэй няма зараз. Адзінае месца, вось рэальна, якія... У нас два порта. Гэта вось гэты, каля якога я зараз, гарадскі. І з іншага боку. І вось з іншага боку там як бы і ходзяць ворагі, але канкрэтнага ворага я там не бачу, якога патрэбна, адзначана было як місія. Ну, скажем, такой яго назва была нейкая падказваючая, нешта такое. У гэтым сэнсе гульня час ад часу вельмі невідавочная. Я не магу сабе дазволіць змагацца з кім заўгодна зараз. Ну вось, хатка на балоце. Вось гэта адзінае месца, якое я магу сабе ўявіць. Падаткі забярам. Трошкі грошку. Таму што мы спрабуем дапамагчы купецкай гільдыі. Тут ёсць склад, але навокал ёсць толькі вось тая хатка, так?
Лясныя браты. Гэта разбойнікі зусім не шляхетнага роду. Калі яны гуляюць па наваколлі, лепш у лес аднаму не хадзіць. І вось яны не вельмі падыходзяць пад тлумачэнне тых, хто нападае на караблі, правильно? Можа, на прыстань мне патрэбна схадзіць асабіста, каб паглядзець. Я не ведаю. Дарэчы, калі я атрымаю сабе войска, ну, у сэнсе, калі я атрымаю сабе замак, у мяне пашырыцца колькасць людзей у атрадзе. Гэта значыць, што у мяне пашырыцца колькасць людзей, якія, ну, па тыпу фіксаваны, ну, за якіх мне не патрэбна дадаткова плаціць, і гэта іх колькасць павялічыцца. Паўночная прыстань. Ну, вось яна. І тут нікога няма. Тут няма ні разбойнікаў ніякіх, нічога, ўсё ў парадку. Усё ціха. Так, Барбара Райке, ну гэта мы чулі ўжо. Это чуткі пра гэтага самага, пра Райке, нічога новага. Можа, уначы патрэбна гэта рабіць, я не ведаю. Ну, да ночі тут недовго засталося, до речі. Давайте, може, час просто запущу. Почекаю. Ну, ось ночь наступає. Може, я нейкі тригер яшчэ павінен зрабіць. Ну, там яшчэ нейкае дзеянне. Вось ноч, так? Разбойнікаў на гэтым беразе не бачна ўвогуле. На іншым беразе таксама. Дзе? Дзе ты? Куды ты падзеўся? Вось там нехта ідзе? Уцёклыя сяляне. Ну, блін, зноў жа гэта я не ведаю. Ні туды, ні сюды. У любом выніку гэта досвед, так што разбіраемся з імі. Умацаваць. Бадзёрасць. Гэта ініцыятыва павялічваецца. Давайте яго ініцыятыву павялічым. Ён усё роўна наступного хода будзе чакаць, але хоць рана хадзіць будзе. Ну, калі мне не падаецца, то каптурак насамрэч трошкі дапамог. Наш дуэлян зараз не настолькі губляе здароўе. Так, перамога, ну, і досвіду ніякага. Я ўсё яшчэ не бачу аўтаматычную кнопкі аўтаматычнага бою. Я, можа, не там гляджу нешта. На як перакладаць гульню адправляецца 1000. Дзякуй, Эріка. Ну, тут я ўжо нейкай хернёй займаюся. Давайте просто іншы квест рабіць, таму што я не разумею. Я просто не разумею яго. Я на паўночнай прыстані пабавіў столькі часу, як больскі Квельборгскі порт. Господі, гэтыя словы назвы. Некай увогуле. Тут сказана, страціўшы усялякую надзею замерыцца з Гумбальдам, галава купецкай гільдыі папрасіў вас пакараць марскіх разбойнікаў, якія рабуюць іхнія караблі. Усё. Это ўся інфармацыя, якая у нас ёсць. Ну і ўсё, я на гэтым скончываю. Ідзем у капальню Грэсенгоф, а там нейкая кампанія ёсць, у якую мы так і не заходзілі, там вугаль не дастаўляюць чамусьці. Так вось мы ўвогуле не пачыналі нават. І лічым той, што там былі шмат разоў каля капальні. Дадзем палечымся. Тут
павінна быць ужо супер. Мы ўжо ўсё ж такі ідзем у плюс па грошах, то бок калі мы перамагаем кагосьці, мы атрымліваем больш грошай, чым нам патрэбна на лячэнне пасля гэтай бойкі. Вось яна. Бойцы. Бойкі? Неважна. Капальня. Старому ваяку Граўшыльду ўсё не даваў спакою прыбытак грэсінгофаў. Ды і трафеі ад наездаў ад дробных сутычак з суседзямі ўжо і не такія багатыя. Зусім згалелі людзі. Вось я надумаў, Эрых капальню адкрыў. Грэсінгофам у піку, ды і сабе выгада. Не толькі вугалю там зусім трохі, ледзь на свае патрэбы хапае. Дык а ў чым праблема? Ну дык ад капальні амаль нічога і не ідзе, і ў чым праблема? Альбо гэта... Грэсінгоф... Это не тая капальня. Это іншая капальня. Я не так зразумеў. Нешта не знайшла падрабязнасці. Ну вось, мне падаецца, я проста не зрабіў нейкага триггера яшчэ. Альбо я, разумееш, там же яшчэ разгалінванне ідзе ў гэтага квеста. Мы можам проста забіць лёў гэты гандляр. Я яго магу проста забіць. Без нічога. А хто гэта? Што там хто хаваецца? Так, зараз я выйду. Ты хто такі? Наёмнікі-марадзёры. Хоць сюды. Дальнабойная атака і яшчэ давайте вось гэтага ўсё ж таки атакаваць. Яго зараз і даб'ю тады. У замак зайсці да алкаша. Ну вось гэта і зробім. Хоць нешта карысна зробім. Так, і вось зараз з табою мы будзем разбірацца з дальнабойнымі гэтымі ўся лучнікамі. Дуэлянт вельмі моцны. Ну, калі ён трапляе на бэклайн ворагу, то мы разбіраемся вельмі лёгка з імі. Вёска доўгі сад. Гуматлянгард. Што ты хочаш сказаць мне? Пра суседзяў, ну гэта ўсё. Галоўную вайну не пачаць з ім. Выпадкова, як мы папярэдні раз зрабілі. Ідзем да п'яніцы. Дзе ты? Это ты? Ага, да бацькі, а бацька ў замку. Сустрэча з Бруно. Так. Ці ты хочаш сказаць, што прыйшоў да мяне па нешта важнейшае? Вось, спытаць пра трымкі дастаўкі вугалю. Это ўсё чэрці вінаватыя. Я ведаю той вугаль, который вугальшчыкі капаюць, чэрці пад сваімі катламі паляць. А капальня ж мая. Выходзіць, што я ў чарцей вугаль краду. Вось ім помсцяць яны мне. То словом благім назовуць са спіны, то сорамна сказаць, ванітамі абрыгаюць уночы. Я недавно і зусім страшны выпадак здарыўся. Заходжу я, значыцца, ў сральню, а там, ай, чорт з імі, нават успамінаць не хочацца. Таму я пакуль што вугаль у іх браць перастаў. Можа, хоць так яны ўціхнуць. Зразумела, Бруно, ну, пайду я, калі такія рэчы. Відаць, стары Бруно ад віна зусім з глузду з'ехаў, у самы час яму галаву на месца паправіць. Толькі як гэта зрабіць? Трэба ў яго дасведчанага лекара парады спытаць. Так. Смешны чэл. Толькі дзе яго лекар-то? Ну, гэта лекар цудоўна, а дзе я яго знайду-то? Зойдзем у капальню? У гэтай капальні ўжо шмат год здабываюць вугалі, які за хвоты скупляюць у квальборку. Законны ўладальнік вугалю, чэрці, не надта гэтаму радуюцца, таму усяляк шкодзяць усе ўладальнікам капальні. У кожным разе Бруно Грэсінгоф не раз наракаў на гэта. Так, там ёсць яшчэ разваліны замка, ну халера з імі. А дзе яго лекар-то можа быць? Ну, дарэчы, тут у лесе нейкая сцежка ёсць. Цікава, ладно. Можа нічога і няма, можа падаецца. Тут-то схаваных месцаў розных ёсць, і мне цікава, можа, я зараз нешта знайшоў гэткае. Так. О, бачыце, там нешта ёсць.
Толькі прыйдзецца абысці ўвесь горад. Там за горадам нешта ёсць. А, тая знахарка. Блін, вось адкуль я мог здагадацца на гэта? Вось як? Просто, ну, гульня ж не кажа, што яна з'яўляецца знахарка. Не, яна знахарка мясцовая, вядома. Але просто яна не адзіная. Ну, аб тым, што тут лекар можа быць дзе заўгодна. У касцёлах розных, там, вось гэта ўсё. У нас не тое, каб адзіны выбар. А тыпу, о, знахарка, это, блин. А навошта гэты аб'ект тут тады? Ладно, я думаю, нешта цікавае. Я да яго нават сцежка ёсць. Добра, ідзем да знахаркі тады. Знахарка, ты там дзесьці, вось тут. Мокрая горка, і вось там дом знахаркі Целіны. Так да абата я ж ужо, мне падаецца, там закрыў увесь пытанне. Так, пра Бруна Грасенгофа. Не ў мяне, але захварэў. Выглядае, што старому Грасенгофу віно зусім затуманіла розум. Ён паўсюль бачыць чарцей, і выходзіць так, што гэтыя нябачныя істоты прычыняюць бачныя страты і квельборку. Ты ведаеш, як вылечыць Бруна? Эх, вядомая рэч, тут 3 спосабы ёсць. Першае асаблівае зелле. Чаго я яго раблю, табе не скажу. Але 3 мужикоў з мокрай горкі я ім на ўсё жыццё піць адвучыла. Вось, трымай жбан. Другі — казанне. Не ведаю, як на рыцараў, але на простых мужикоў казанні айца Эбер часам уплываюць, і тыя піць кідаюць на тыдзень, а то і на месяц. Ну і трэці — жаночая ласка. Калі яму замест бутэлькі бабу ўперці, то можа яго і чэрці ў спакоі пакінуць. Окей. О, у нас узровень падняў наш лучнік. Я не заўважыў. Так, зараз важны выбар. Ён можа стаць альбо потым дзясятнік лучнікаў. Што ён робіць? Трапны стрэл. Персонаж можа прапусціць ход, каб на наступным ходзе адзін раз трапна стрэліць. Яго стралковая атака палепшыцца на 150%. Персонажу трэба мець лук. Панцыры і лукі. Карацей, такі браніраваныя, я так разумею, так? В гэтым лучнікі ветэран, у яго шлях да гэтага, і лучнік проста. Альтэрнатыва — арбалетчык. Арбалетчык ветэран і потым дзясятнік арбалетчыкаў. Стральба ва ўпор. Персонаж не мае штрафу за стральбу ў рукапашным баі. Круто. Прабіўны стрэл. Персонаж можа прапусціць ход, каб на наступным ходзе стрэліць цалкам ігнаруючы абарону ворага. Гэты стрэл дадаткова заглушыць ворага. Персонажу трэба мець самастрэл. Павеза. Узброены павезы арбалетчык надзейна абаронены падчас напінання пры... Так. Падчас напінання пры аблозе ўмацаванняў. Окей. Таксама яна ёсць добрай падпорай для стральбы. Ланты і самастрэлы. Калі ўзброены самастрэлам персонаж страляе, ён ігнаруе 50% стралковай абароны ворага. Пры стральбе ва ўпор стрэл прычыняе ўдвая менш пашкоджанняў. Арбалетчык патэнцыйна вучыць як больш моцная штука. Ну, па тыпу больш пашкоджанняў з дальняй бойкі. Але мне падаецца, базовым ён арбалет адразу атрымае. Трэба ж доктора Зайкова. А давайте арбалетчыка зробім з яго. Мне падаецца, гэта трапная штука. Арбалетчыкі крутыя тут нейкія. Будзе арбалетчык. Калі што, не буду задаволены, то потым пераробім нешта. А куды ён ідзе? Павезаваць гэта атаку стралковую падвышае, вось гэта ўсё. Ініцыятыва высокая, атака стралковая, ініцыятыва. Давайте вось гэтую заменім. Чакайце-ка, гэта не туды ставіцца? Вось, зразумеў. Добра. Вось яна як шчыт па тыпу ідзе. Добра. Цікавы факт для тых, хто не ведаў. Абсалютна, мы ўжо наконт зброі пачалі гаварыць. Зараз без падглядання, ну ладно, падглядання тут пофіг. Карацей, просто раскажу тады, не буду за гэтую загадку нейкую рабіць. Глядзіце, якая справа. Мы абмяркоўвалі зброю сярэднявечную, так? І пра тое, што сэнс, як бы, вельмі блытаніна вялікая з тым, што такое, ну, тыпу, як яна называецца і гэтак далей. Зараз трошкі іншае, пра арбалеты. Арбалеты зараз... О, Эрик Граушильд тут сядзіць чамусьці. Отец Эйбер. Давайте з ім паразмаўляем, потым вернемся, пакуль буду падарожнічаць, яшчэ будзе час.
Толькі скажы, каму я павінен казаць, калі ласка? Што, старому п'яніцу Грасінгофу, баюся ягонай аблуднай душы, ўжо не паможа ніякае красамоўства. Адэлі збаўца казаў, калі вы будзеце мець веру з гарчычнае зерня, адным словом памаліўшыся, пайду разам з табой да грэшніка Грасінгофа. Лёгка мы яго неяк пераканалі. Так, капальня Грасінгофа. Так, мы вось. Першы напаіць яго зелем, другі святар павінен сказаць яму казаць пра шкоду п'янства, найлепш тым справіцца айцец Эбер з крыштара. Калі гэтыя спосабы не дапамогуць, мабыць, яму дапаможа жаночая ласкава. У шынках Квельборка і без цяжкасці можна насці куртызанак. Добра. У Квельборг. Тады яшчэ за куртызанкамі. Дык вось. Якая штука? Арбалеты у сучасных медыа, яны ўжо стварылі такую вобраз не таго, чым яны насамрэч з'яўляліся ў гісторыі. Справа ў тым, што зараз просто, што вы хутчэй за ўсё ведаеце, гэта нармальна, што вы так гэта ўспрымаеце, таму што я так доўгі час таксама думаў, што арбалеты гэта як палепшаная версія, што яны былі зроблены ў сярэднявеччы, як палепшаная версія лука, каб адказаць на гэта самае, на ўзмацненне брані, па тыпу браня становіцца мацней, і таму арбалет патрэбны, каб прабіваць браню. Вось, напрыклад, тут у гэтай гульне гэта якраз такі так. Арбалет якраз такі гэта супраць браневы, як бы, зброя супраць брані. Вось. Але яны павольныя, і па тыпу гэтым іх мінус. А зараз я вам раскажу трошкі іншае, што насамрэч. Першыя арбалеты былі зроблены ў 4 веке да нашай эры у розных гэтых самых у розных рэгіёнах прыкладна ў аднолькавы час. Яны існавалі доўгі час паралельна з лукамі і мелі то падвышаліся ў папулярнасці, то падніжаліся ў папулярнасці. Справа ў тым, што яны яшчэ і слабей прабіваюць браню, чым лукі. Лук з шырокім махам прабіваем браню значна мацней, чым арбалет, таму што ў яго, вось гэты, не ведаю, як забыўся, якое слово называецца, карацей, нацяг, карацей, цеціва, наколькі яна нацягваецца, так? Даўжыня гэтага, як рукі, рычага, карацей, гэтага, які атрымліваецца ўсяго, у лука значна больш, і браню ён прабівае, арбалет прабівае браню значна горш. Ведаеце, у чым розніца насамрэч? І чаму? Вось, і чаму яны сталі ў пэўны момант, яны ўсё яшчэ, яны былі, паборнічалі з лукамі і не сталі, проста абсалютна бескарыснымі. Справа ў тым, што навучыць страляць чалавека з лука, гэта годы і годы трэніровак, каб ён і падвысіў трапнасць, не шкодзіў сабе і быў карысным на полі боя. Лучнік больш карысны, больш эфектыўны, але патрабуе шмат падрыхтоўкі. Арбалеты было складана рабіць, але ў той жа момант ты можаш даць арбалет любому сяляніну. Навучыць яго за некалькі месяцаў, і ён будзе на полі боя эфектыўным. Таму арбалеты заўсёды былі паралельна існавалі з лукамі на працягу задоўга да сярэднявечча. Іх рабілі ў розных кшталтах і памерах, ад вялікіх да маленькіх. І праблема была толькі ў тым, што выраб механічны, бо ён больш складаны для таго, каб яго зрабіць, але магчыма, пры гэтым табе можна даць яго чалавеку, які не вельмі натрэніраваны. Напрыклад, у Кітае для гэтых самых, для розных там, для рознай шляхты. Напрыклад, так. Ручныя арбалеты былі тады зроблены. То бок, чалавек, які не вельмі ўмее карыстацца лукам, яму не патрэбна годы і годы трэніровак і здаравенны лук сабой насіць, а невялічкі ручны арбалет, калі яму патрэбна проста страліць у кагосьці. Вось так, я кажу, зброя, я вельмі люблю зброю і, сярэднявечную канкрэтна. Мячы, вось, ўсё, я кажу, я згубіў занадта шмат часу на тое, каб разабрацца, як розныя тыпы зброі працуюць. І я скажу, што, як я сказаў, паверьце мне на слова, калі вы з назвамі зброі і тыпажамі іх, забейце проста. Вось гэта моя вам рэкамендацыя, я паўтаруся, гэта я ўжо казаў раней. Там ёсць складанасці і вельмі шмат вы часу згубіце, гэта не варта таго. Не трэба адрозніваць двурук ад свайхендера. Калі гэтая штука адбярэцца 2 рукамі, няхай будзе двурук. Няхай. Ды пофіг. Яна 2 рукамі бярэцца. Добра, прыкладна. Але тады і калі... Дарэчы, напрыклад, вы яшчэ, можа, не ведалі, двуручнікі значна лягчэй, чым можаце сабе уявіць. У усялякіх гульнях паказваецца, што замахі двуручнікам гэта складаны доўгі працэс.
Ну, па тыпу, ён патрабуе шмат сілы, і гэта складаная штука. Двуручнікі, насамрэч, даволі лёгкія. Вось, яны не такія цяжкія. І яны збалансаваныя такім чынам, што вы, ў прынцыпе, можаце ім махаць і цэлае комбо рабіць. Вось, яны па хуткасці не вельмі адрозніваюцца ад аднаручнага мяча. Вось, ну, па хуткасці, прыкладна. І гэта не такая павольная штука, я дакладна вам скажу, гэта не такая павольная штука, як вы можаце сабе ўявіць. Ну, вось. Тыкаўка і стралялка, так, калі гэтая штука проста б'е, абаюдаостры, розніцы паміж скімітарамі, рознымі там увогуле, я кажу, самае складанае пачынаецца з дідамі, ну там з дідамі увогуле кабзда. Але пра гэта мы не будзем, нават не жадаю туды лезці. Я шчаслівы, што я ўжо на гэта забыўся. Я лепей узгадваць не буду. Вось, тыкаўка і стралялка, так, і рэзалка яшчэ. Вось так. Можете, вось гэта класіфікацыя, на якой вы можете спыніцца, і гэта, ведаеце, ёсць такая, ну, мем час ад часу закідваюць, што па тыпу, вось, нізкі IQ, там па тыпу, называе штосьці, ну, чымсьці, так, потым ідзе сярэдняя праслойка, якая такая, не-не-не, там ўсё, блин, там мы разбіраемся, карацей, праслойка, і потым узровень джедай, калі ты кажаш на ўзроўні вось па тыпу 20 IQ, я вам скажу, тыкаўка, стралялка і рэзалка, гэта якраз такі той выпадак. Калі вы спрабуеце разбірацца ў зброі, вы альбо становіцеся гісторыкам па зброі і канкрэтнага рэгіёна, іх канкрэтнага перыяда, вось, і вы ўсё сваё жыццё кладзеце толькі на тое, каб разабрацца, як там яны ўсё класіфікавалі. Вось, альбо вы забіваеце. Яно вам не патрэбна, яно вам нахрен не патрэбна. Так, купец Лёў, я магу цябе нешта так, падатак спытаць? Блин, з'явіліся дыялогі, якія ўжо прайшлі. О, карчма Агаты. Шукаеш ласкі, любы рыцару? Заходзь і знойдзеш усё, што шукаеш. Добра. А не сабе, краса дзяўчына. Шукаю я прыяцелю свайму, Бруна Грэстенвофу, который без памяці закахаўся ў віно з адзіноты. Паможаш яго вылечыць? Краса дзяўчына? А пан галантны. І ўцешны Бруна? І праўда, даўнютка яго тут не было. Мы ўжо і засумавалі па яму. Ну добра, любы рыцару. Калі так, вядзі мяне ў ягоны замак. Добра, сабралі сабе цэлую каманду па таму, каб вывесці з п'янства, з алкагалізму будзем выводзіць аднаго лорда. Скімітар адрозніваецца ад шаблі нічым. Шчыра, нічым. А у іх гарда трошкі адрозніваецца і ўсё. А яны ў розных... Самае важнае ў іх розніца. Розныя рэгіёны і розныя перыяды. Вось іх... І галоўная розніца не ў тым, якія яны, а тым, дзе яны былі і як яны называліся. Я думаю, што калі бы гэты самы шаблю даць... Чакайце, скімітар гэта ў нас Турцыя, так? Вось, калі шаблю даць у гэта самае, ну, просто туркам аддаць, яны пачнуць яе называць скімітарам, ну, у той жа перыяд. Таму што якая нахрен розніца? Яны, ну, такія, блин, можа быць, для іх будзе гэта просто незручная скімітара, вось і ўсё. Я зараз не блытаю, так, скімітар гэта туркі. Малацілка, усё, у нас свая, крацей, сістэма. Тыкаўка, стралялка, рэзалка, хавалка і малацілка. Вось. Хавалка гэта шчыты, любая прылада, якая дазваляе вам абараніцца. І за якой вы хаваецеся. Вось. Скімітар, дарэчы, лічыцца абразлівай назвай. Цікава. Пофиг, шчыра, я скажу, я здаўся. Я просто здаўся. Я чалавек, які здаўся з гэтым. Ну, я занадта далёка ў гэта палез і здаўся ў пэўны момант, таму што я зразумеў, што лепей не ведаць. Шчыра, лепей... Я вырашыў для сябе, што лепей не ведаць. Так, любы Бруна, якая сустрэча? Даўнютка не бачыліся, праўда? Зноўку ты. Ідзі ты ў балота да балотніка, то бок з нячысцікам. Я ведаю, ты з імі ў змове. Там на свае вочы бачыў, як ты па ячменнай вуліцы на рагатым чорце вярхом ехала. То ж не чорт быў, а пан бурмістр пасля 2 кубкаў асаблівага віна. А што ён раганосец, то ты справядліва заўважыў, толькі скуль ты пра гэта ведаеш. Дык што, выходзіце, сам бурмістр чорт рагаты? Ліха на яго. Хоць з іншага боку я здагадаваўся, іначе навошта б яму гэтулькі вугалю. Не, ў кальборкі я больш не нагой. Ого, Бруна і праўда з лузду з'ехаў. Тут я ўжо нічым не дапамагу. Добра, странцілі дзяўчыну. Слуга Божы, Бруна, я маю да цябе важную размову, да табе. Чаго ты ад мяне хочаш, словаблуд лысы? Ты яшчэ нічога не сказаў, а ўжо мне надакучыў. Засцерагаю, Бруна, нягожа так гаварыць са служкамі Божымі.
Служка Божа, не смяшы. А як так штука Агата, калі ты ёй манастырскае віно ў карчму збываеш, як з табой гаворыць? Лусня, я ў карчму на тую ніколі не хадзіў, а па гатове нічога туды не збываў. Кінь дурной Эбер, увесь горад пра гэта ведае. За такія подлыя паклёпы, а цябе ад царквы Христовай адлучыць можна, Бруно фон Грасенгоф. Адлучай, калі хочаш, абы ты віном не перастаў прытаргоўваць, а то яно мне вельмі даспадобы. Я не хочу больш слухаць гэтага. Віно глумлівае, і кожны, хто захапляецца ім, неразумны. Гэта казаў цар Саламон і казаў праўду. Добра. Я магу яму зараз прапанаваць зелем напаіць? Так. Прабуем зелля. Ты не хочаш распіць са мной вось гэты збан? Што гэта за смярдзючае пойло? Это добрая настойка, мацаваная на зёлках. Выпі, табе спадабаецца. Дай панюхаць. Фу, не, дзякуй вялікі. Я п'ю толькі найлепшае манастырскае віно. І яшчэ тую моцную гарэлку, што ў Агата наліваюць. Даўнютка я, дарэчы, туды не заходзіў. А гэту дрэнь пі сам, калі хочаш. Падобна да таго, што ніводны з 3 спосабаў не падзейнічаў. Але ж павінна быць нейкае развязанне. Калі справа ў вугалі, напэўна, варта пашукаць яго ў самой вугальнай капальні або паблізу яе. Добра. Паспрабавалі ўсё, што магчыма. П'яніць ён не спыніцца. Якую назву алебардам дадзім? Гэта рубілка? Алебарда, пачалося, да, тут праблемы. Для тых, хто не ведае, алебарда гэта вастрыё, як бы сякера на доўгам дрэўцы, пры гэтым звычайна мае яшчэ і тыкаючую частку. То бок гэта як бы і дзіда, і сякера на доўгам дрэўцы. Таму атрымліваецца, што яна тыкаўка рубілка, але нават тут ужо свае нюансы ўзнікаюць. Давайце... ўсё. Не, я здаюся нахрен. Не, я не буду гэтаму дзейнічаць. Алебарда гэта тапарышча на доўгай палцы. Але у яе на алебарды яшчэ дадаюць час ад часу, не заўсёды. Не паўсюль. І яны ўсё роўна будуць называцца алебардамі. Дадаюць частку, якой тыркаюць. Не заўсёды, вельмі важна. І яны ўсё роўна застаюцца ад гэтага алебардамі. Пане дабрадзею, пашкадуй бедака. Я застаўся без працы з таго, што Грасенгоў закрыў капальню. Дай хоць які пенясь. Ну і выгляд у цябе. У такім уборы на царкоўным бабінцы не з'явішся. Яшчэ палічаць за чорта, ды ладанам крапіць пачнуць. І праўда, чысты чорт. Чорт? Чорт, гэта ж добрая думка. Хадзем са мной, ёсць табе праца. Уначы я потайкам правяду цябе ў замак Грасенгофа. Ты знойдзеш старога Бруна, назавешся чортам, пастараешся дамовіцца з ім, каб капальня зноў запрацавала. Якая жудоўная думка, я ахвотна памогу пану дабрадзею. Добра. Сустрэча з Бруна. Так. Уначы. Мне уначы ночы трэба перачакаць. Ну, давайте. Паскорым час і пачакаем, пакуль ён там нап'ецца. Час пайшоў. Слаўно мы прамінулі варту. Цяпер ты павінен прымусіць Бруна падпісаць гэтую дамову. Там напісана: мы, чэрці, са свайго боку, дазваляем Грасенгофу капаць вугаль у капальні яшчэ 10 гадоў. Грасенгоф са свайго боку дае нам у аплату шалом, поўны залатых манет. А я памятай, праўдзівы чорт заўсёды патрабуе падпісацца крывёй. Цяпер ідзі ў Бруновы пакоі. Не, я лепш падпільную яго ў срадні. Там у яго выпадак у срадні быў. Зараз яшчэ адзін будзе. Ну што? Атрымалася, ён спярша ледзьве не абсерваўся, але потым дамову падпісаў. А шалом цяжкі такі, я яго ледзь данёс. Цудоўна. Ёсць яшчэ што? Мы разабраліся з гэтым. Як перакладаць гульню адпраўляецца яшчэ 500. Дзякуй вяліка. Дарэчы, што у нас па планах па стрымах? Мы сёння гуляем у тое, што перамагло у рулетцы ў пятніцу, то бок гэта гульня выпала з таго, што вы галасавалі. Мы гуляем у яе ўжо другі раз, то бок гэта працяг як бы сюжэтны таго, што было раней. Мы
Заўтра будзем пачынаць, хутчэй за ўсё заўтра я пачну Алана Вейка другога і буду праходзіць яго. Атрымліваецца, панядзелак, серада, чацвер у нас будзе стрымы па вось такіх вось гульнях, ну, то бок доўгасюжэтных, альбо, ну, можа, перапынкі нейкія рабіць буду. Пры гэтым аўторак і пятніца застаецца за вами, то бок з таго, што у нас у галасаванні. У пятніцу у нас будзе абавязкова тое, што нагаласавана, то бок, ну, топ-1 гульня будзе абірацца на пятніцу, а на аўторак будзе выпадаць выпадковая гульня са спісу. Не ведаю, якая, мы круцім рулетку ў пятніцу і гэта даведаемся. Ось, дзякую вам вялікі. Так. Капальня Грасенгофу. Вам удалося абдурыць Грасенгофа, прымусіўшы яго падпісаць дамову з чортам. Цяпер дастаўка вугалю адновіцца. Вярніцеся да бурмістра і раскажыце яму пра свой поспех. Добра, узнагароду нас чакае. Разабраліся з алкаголікам. Так, бурмістр. Гандляр? А ты што? Што ты гандляр? Будь здароў, пане дабрадзею, калі хочаш купіць найлепшае, то што ў гэтых мясцінах ёсць, то схадзі на торжышча ў Кэльборку. Добра. Так, капальня. Але хоць і з вялікай цяжкасцю атрымалася, ну, там, атрымалася вырашыць. Там шкада, першая фраза, яна не вось тут, а яна, як бы, перад націскам. І атрымліваецца, атрымалася ли ў нас разабрацца з капальняй. Але і хоць і з вялікай цяжкасцю. Дастаўка вугалю неўзабаве адновіцца. Я ў тым не сумняваўся даволі. Дазволі ад імя магістрата ўзнагародзіць цябе, пані, і знакам даверу выпіць з табою пакупку віна. Дзякую пану бурмістру. Дарэчы, раю не злоўжываць віном, а асаблівым віном, асаблівым вітом і пагатоў. І надаваць больш увагі сваёй жонцы. Вось такая справа. Добра, з гэтым разабраліся. Купец Лёў. Мне падаецца, мы з ім неяк... Вось мне цікава, калі я пачну... Блін, ён знік. Просто. Мне падаецца, мне забагаваўся квест з гэтымі разбойнікамі у порце. Таму што гэты лёў бясконца ўзнікае ў горадзе і ўсё ніяк не знікне. Час часу магу з ім паразмаўляць. Так. Праблема купецкай гільдыі, гэта вось яно. Нявеста Гюнтера Райнке. Давайте з Гюнтером Райнке паразмаўляем і гэты квест закрыем. Тады атрымліваецца, калі мы не ведаем, што з разбойнікамі рабіць, ну, можа быць, гэта квест мы тады прапусцім. І ўжо будзем распачынаць вайну паміж васаламі, каб сабе вярнуць свае землі. Так, гэта замак Фрош. А дзе лідар? Спіць 10. Тут можа ёсць нешта карыснае. Не толькі наняць можна. Вось яна раніца, ідзе наш... Вось ён там, я бачу яго. Куды пайшоў? Не, стой. Утопаў. Так. Спытаць пра Афру фон Гінцен. Шчыра кажучы, пане Рэлеф, я не думаў, што ваша зможа выясніць такія абставіны. Ну, чаго ж саперутоўваць? Гэта праўда. Ганна фон Гінцен прадавала сваю пачарку, як вашаць разумее, не па волі дзяўчыны. Я карыстаўся ейнымі паслугамі, нават меў да яе нейкую любасць. Я дарыў ёй падарункі толькі дзеля таго, каб падарыць ёй хоць-бы нядоўгую радасць, ведаючы, што мачаха ўсё адно ўсё яе адбярэ. Афра не раз скардзілася на сваё нясцерпнае жыццё, і я прапанаваў ёй уцячы. Але потым я на Half-Life 2 і Portal адпраўляецца па 100. Дзякую вялікі. Але потым я памятаўся, уцякаць ёй было няма куды, а мне, праўду кажучы, яна была непатрэбная. І наўрад у мурах майго замка мела жыццё лепшае, чым у доме на зеленакаменнай вуліцы, і з тае пары я больш не прыходзіў у той дом. Але здарылася так, што расстанне адбілася на душэвным настроі дзяўчыны. Мачаха, як я разумею, цяпер не можа гандляваць ёй гэтак паспяхова, як раней. Вось чаму яна надумала абавязкова ажаніць мяне са сваёй пачаркай. І нават увашыццю прыцягнула дзеля гэтага. А чаму ты, пані, ў магістрат пра справункі Ганны фон Гінцен не паведаміў? Прастадушнае пытанне. Я перадусім знесла бы самога сябе. Урэшце, між мной і Ганнай была дамоўленасць, а ламаць дамовы з кім бы то ні было не ў маіх правілах. У мяне з ёй ніякіх дамоў няма, а таму я рушу ў Квельборг і абыдуся з ёй на свой розум. Так, добра. Ідзем у Квельборг. Казлінам, так?
Да яны ўсе нейкія мудакі, просто не ведаю. Яны мне ўсе не падабаюцца. П'янчуга яшчэ плюс-мінус, ну просто дурны. Ну, дурны бескарысны, скажем так, але нават ён мне не падабаецца. Так. Гутарка з Ганнай. Ці ваша ўжо гаварыў з Гюнтарам? На твоё няшчасце гаварыў, і пачуў ад яго шмат цікавага. Збірайся, пані, пойдзем са мной магістрат. Ты падрыхтуй словы, которым будзеш апраўдвацца. Вось як? Як ваша смее мяне судзіць? Па смерці майго мужа у нас не засталося нічога, з чаго жыць. Без грошай нас нават не ўзялі б у кляштар. Таму выбару мы не мелі, або бабінец, або шынок. Няўжо тое, што выбрала я, горшае за першае і другое. Няхай мяне кінуць у цямніцу. Саму сябе мяне не шкада. Але што будзе завтрай? Няхай мне вочы выкалюць, бо я не хачу яе бачыць убогай жабрачкай. І што пані прапануе мне, пакінуць усё як ёсць? Мы будем жыць так, як можам, а вашаць забудзецца пра нас. А калі вашаці цяжка забыцца, што ж, я чула, што золата добра дапамагае пазбавіцца ад непатрэбных успамінаў. Я ўзнагароджу вашацю гэтак шчодра, як змагу. Адвесці яе ў магістрат. Відаць, твоя пачерка і праўда вельмі хорошая, калі ты маеш за яе такія прыбыткі. Чаму ж ты, Ганна фон Гінцен, ад самого пачатку не знайшла ёй годнага жаніха? Ці не таму, што муж кахаў бы яе, а золатай раскошы прагнула ты? Табе не хацелася быць цёшчай, ты хацела быць купчыхай. Але ўрэшце стала злачынкай. Збірайся зараз жа, я задосыць цябе слухаў. Астатняе раскажаш суддзям. Ад імя магістрата дзякую табе, пані Ралеф. Павер, нам балюча, што норавы цяпер упалі гэтак нізка. Чым магу цябе ўзнагародзіць? Браню і зброю са збройні, навучаць сваіх людзей у жаўнерні варты, папрасіць магістрат апекаваць Афру. Давайте Афру, няхай апекай Афрай займецца. Не наш звычай апекаваць такіх жанчын, але няма ейнай віны, што лес абышоўся з ёй гэтак. Усё, што мы зможам дзеля яе зрабіць, гэта купіць ёй келью ў адным з анучых кляштароў. Усё ж гэта лепшая доля, чым баніца і выгнанне з горада. Ось. Добра. Трошкі хоць праблему вырашылі. Пачакайце-ка, там матрат нейкі быў. Каляска, скажыце мне, што гэта нейкія разбойнікі, так? Наёмнікі марадзёры. Еўра балотнага Берта. Балотны Берт шмат годоў уже нападае на добрых людзей і уцякае ад варты. Еўра яго невялікая, але час цяпер неспакойны, і ў ягонай еўры з'яўляецца ўсё больш уцёклых сялян. Давайте трошкі за гэтым За Бертам таксама няблага было бы папаляваць, але з ім. Ну, схаваўся, блін. Вось. Нам досвід усё ж такі ўсё яшчэ патрэбнае. Угу. Арбалетчик доб'ем. До рэчы, арбалетчик зараз падвысіў у сабе пашкоджанні, таму можа быць варта прыглядзецца, як увогуле там, што там з гэтымі пашкоджаннямі ўвогуле. Можа і зараз трэба абіраць цэлі не для таго, каб ён дабіваў, а наадварот, ну, атакаваў, напрыклад, нейкія мэты. Ну, не нейкіх урагоў. Арпанцы. Яны ўжо ўвогуле досвіду не даюць. Вось там. Балотны Берт. За ім пойдзем. Манастыр не горшая жаночая кар'ера ў той час. Так, да, не горшая. Усё яшчэ дрэнная, але не горшая. Так. Мінус гэты. Так, можно умацаваць, а можно подлячыць. Ну, давайте подлечым. Толькі подлячыў, блин. Вось ты, атрымліваецца, у цябе пашкоджанні 33, так? У гэтага ворага 58 здароўя. Ну, в прынцыпе, усё яшчэ на дабіванне, але ўжо пашкоджанні такія сур'ёзныя. Можна, як мінімум, разглядаць, каб атакаваць просто бэклайн нашым арбалетчыкам. Што у нас па квестах атрымліваецца? Заталіся толькі праблемы купецкай гільдыі. Вось яна. Ленгард адпраўляе вінавачанне бла-бла-бла. Нават паабяцаў нам вам узнагароду, калі вы не проста збярэце злева падаткі. Блін, у мяне ж
Адзначана на мапе зараз нават гэтая прыстань, ну, порт. Чамусьці ён... Мы там нічога не знайшлі ў папярэдні раз. Я іду яшчэ раз, ладно. Можа, мне патрэбна ў пэўны момант зайсці туды. У нас поўны атрад, так? У нас пашкоджанні ёсць у аднаго. Калінаўская сіла волі не вельмі патрэбна. Давайте перададзім яму... О, 50 здароўя. А, гэта зелье здароўя, гэта не тое. Так, где наши каралі? Каралі, выбачаю. Каралі. Ось, я неяк нават не быў упэўнены, як мне ціск ставіць правильно. Так, ось ты. Добра. Ну, атрымліваецца, яна адзначана на мапе. А, во, гэта ты разбойнік? Раптоўна нас напалі разбойнікі. Чаго добрароднаму пану трэба? Мы падаткі з караблёў збіраем паводле прывілея, што дадзена яго масці Гумбальду. Дазволь нам, пані, ісці далей. Нападаем на марскіх разбойнікаў. На жаль, захавацца я не паспеў перад гэтым. Так, ты, калі ласка, умацуй нашага якраз такі дуэлянта. Прабіліся, добра. Ну, не вельмі моцныя ворагі, шчыра, тут простенька. Так. Ты у нас 17 пашкоджанняў, гэта недастаткова. Не даб'е ніводнага з іх. Ну давай хоць ты падзнізім яму здароўя. Конец бойкі? А, не, яшчэ не конец. Ладно. Тут просто відавочна, што я перамог. Дзіўна, што дало яшчэ пахадзіць. Што ж, цяпер можна ісці ў купецкую гільдыю па ўзнагароду, толькі як мне быць з Лянгардам? Не іначай ён будзе ў вялікай злосці, калі даведаецца, што здарылася. Ну, блін, нахрен ён ідзе. Так. Квест можна зняць. Вяртаемся к Ольборг. Вось я не ведаю, там, атрымліваецца, быў проста атрад, які як бы саюзны, але ён лічыцца марскімі разбойнікамі, разумееце? Вось такая вось халера. Саюзны ён таму, што ён належыць вось гэтаму пану, вось у гэтым замку, міма яго праходжу. Ён збірае падаткі з людзей на рацэ, але насамрэч абірае іх і нападае на караблі. Вось, ну, карацей, мудакі тут усе. І яшчэ. Так. Купецкая гільдыя. Такім чынам вашаць збавіў раку ад лихадзеяў Лянгарда. Але цяпер вашым караблям ля ніжняй прыстані нічога не паграджае. Вельмі усцешана гэта пачуць. Вашаць шануе закон, ралев, і мець з вашым справу прыемна. Вось прыме ўзнагароду ад нашай гільдыі. Што я там атрымаў? Не ведаю. Нешта атрымаў. Спадзяюся, грошакі. Ну, у прынцыпе, мы зараз у сітуацыі, у якой мы павінны абраць бок... Ну, мы павінны абраць кагосьці сабе хаўрусніка нейкага і пазбавіцца ад двух іншых. У нас ёсць зараз, у нас ёсць 4 магчымых хаўрусніка. Першы кандыдат на аб'явіць вайну, так. Справа ў тым, што я павінен прыняць чысці бок, каб, ну, падтрымку нейкую атрымаць, я разумею. Ну, то бок, проста стаць на чысці бок. Бакі ўсе дрэнныя. Адзін даволі агрэсіўны чэл, які нападае на астатніх і прагне, ну, баявой славы і кантролю над тэрыторыяй. Другі гэты самы. Карацей, ну, вось гэты, які да дзяўчыны заляцаўся, і потым такі, ну, і хер з ёй, карацей, ну, я забыўся, хцівы, карацей, хцівы хлопча. Потым у нас ёсць чэл прагны да золата і алкаголік. Ну, калі коротка. І вось атрымліваецца, у нас выбар, ну, такі сабе.
Трэба абіраць таго, хто... Давайте так, выкідваючы. Прагнуць да золата, ён нападаў на людзей дзеля гэтага. Херня. Ну, па тыпу, нахрен нельзя. Вось. Далей у нас ёсць алкаголік, хцівы і гэты самы, ваенны. Я бы ваеннага кінуў таксама, таму што ён па выглядзе ўвогуле той чалавек, які ў першую чаргу паспрабуе ад нас пазбавіцца. І пра сястру расказваю тое, што са сваёй сястрой гэты самы, ну, ляжыць. Вось. У выніку застаецца насамрэч алкаголік. У яго з грахоў толькі п'янства, насамрэч, на мой погляд. Так што, у прынцыпе, да алкаголіка ідзем, мы на яго бок становімся. А як мне гэта зрабіць? Стаць на бок Герасенгофа. Бруно Герасенгоф паабяцаў прысягнуць вам у вернасці, калі вы установіце парадак на заходнім беразе, перамогчы прынамсі дваіх ягоных суседзяў, захапіўшы іхнія замкі. Тады наш замак, ну, які мы можам узяць, атрымліваецца гэта якраз такі замак. Давайте нападзем на чэла, які раку блакуе. Яго замак забяром. Мне ён падабаўся менш за ўсё, таму ён прыярытэтны. А вось я сам пан Ралеев. Я дазнаўся, што Вачыць перабіў маіх людзей, што збіраюць законныя падаткі. Як Вашыць гэта патлумачыць? Яны чынілі гэта па-за межамі тваіх уладанняў, хіба не? То было не выкрутка. Была не выкрутка. То была віна кваліборскіх адляроў, што хаваліся ад падаткаў. У ўсякім разе гэта не давала не давала Вашыце права нападаць і забіваць. З гэтым нельга змірыцца. Няхай Вашыць заплаціць або золатам, або крывёй. Золотам гэта будзе 300 гульдзеняў, а крывёй можа стацца што паболей, чым Вашыць мае. Адмовіцца плаціць. Вашыць не разумее, што толькі што ўчыніў. Калі Вашыць адмовіўся цярпець пакаранне золатам, значыцца прыйдзецца пакараць цябе сталлю. Ну, вось у нас і разборкі пайшлі. У прынцыпе... Ау! Дуэлянта нам як вынеслі, а? Адразу. У яго моцныя войскі. Так-то. Не халера нейкая. Так, давайте умацаванне здароўя для нашага вось гэтага чала. Таму што ён будзе... Гэта будзе складаненька трошкі. Таму што мы будзем павольненька прабівацца скрозь ворагаў. Мы толькі што згубілі дуэлянта, таму трэба проста, скажем так, перажыць іх. У іх няма лячэння, таму у нас плюс-мінус мы у... Давайте на бэклайн яму пачнем страляць. Мы за 2 стрэлы можам манаха гэтага забіць. Тэарэтычна. Альбо дабіць гэтага. Трэба дабіваць. Чым менш ворагаў, тым менш пашкоджанняў мы атрымаем. Мінус монахіня. Добра лячэнне і ў нас няма таксама. Так. Ад лучніка пазбаўляемся. З чатверы, блин, халера. 28 не даб'ем. Што мы можам яшчэ? Давайте у барона гэтага страляць. Будзем яго прабіваць, бо яму не шмат засталося. Дарэчы, можа быць, гэта і перамога будзе, калі яго... Не перамога. Час часу, калі ты галоўнага лідара перамагаеш, то тады адразу і перамог. Так, далей парадак дзеянняў. Не, давайте даб'ем аднаго з іх. З гэтага. Усё, вось зараз перамогу залічыла. Досведу далі, не тое, каб шмат. Нам трэба палячыцца. А для таго, каб палячыцца... Бліжэйшае месца гэта якраз такі нашая знахарка. Да яе пойдзем. Лячэнне. Мне патрэбна... гэта гандаль яна прапануе. Блін. Ладно. Так, можам нешта цяжкае. Мы можам гэта насіць. Цяжкая барта. Плюс мінус 50 ініцыятыва. Аглушальны удар і плюс 4 атака ў рукапашным баі. Мінус 50% ініцыятывы. Гэта дрэнна. Ну, зараз я перамагаю толькі дзякуючы таму, што я раблю вельмі агрэсіўную напад у пачатку. То бок я прабіваюся наперад, вынашу аднаго ворага, альбо калі пашчасціць 2, і тады магу дабіваць ужо проста, сваім здароўем проста несціся па астатніх. Ініцыятыва ў пачатку згубленая, гэта
Хутчэй за ўсё адзін вораг, які перажыве пачатковую атаку. І я маю праблему. Доўгі сад. Дарэчы, тут нікога няма, я ж мог просто напасть на яго, так? Вось, я яго пачынаю кантраляваць, і ён мне будзе плаціць падаткі. Добра. Пойдзем зараз у горад. Палечымся. Палячыцца, 153 залатых. Нормально. У нас ёсць зараз прыбытак з'явіўся. Хоць які-ніякі. Замак зараз забяром. Я жадаю па дарозе насамрэч пазмагацца. Я вельмі жадаю зарабіць досведу. Досведу патрэбна да халеры у гэтай гульне. Варожае войска, пачаць штурм. Там усяго 2 атрады. Але вежа будзе тады моя. Лячэнне тады ёй. Я не могу туды? А, могу дойсці. Добра. Але гэта нічога не дае, то бок гэта проста месца абароны дадатковае, якое дазваляе трымаць яшчэ армію там. Нападзем тут. Это ўмацаванне, лячэнне нам патрэбна. Лячэнне цябе, калі ласка. О, памылка трэба было. А, не, перамогу залічыла. Цудоўна. Досвід. Блин, ну гэта цяжкая барта. Я бы ей даў, можа быць, яшчэ аднаму юніту. І калі б у нас быў дадатковы яшчэ юніт такі, то яму бы яго і даў, бо гэты аглушальны удар хутчэй за ўсё тое, што нам патрэбна. Можна кагосьці яшчэ ў атрад узяць. Дык я замак не кантралюю, у мяне ўсё яшчэ 5 з 5. У мяне ўсё яшчэ няма. Ну, не. Пакуль няма, я зараз замак я буду за... О, блин. Зняць аблогу. Не, мы ж памрэм так. Нам трэба наняць яшчэ кагосьці. Ну, просто наняць мяса на штурм. Таму што там кабзда, мы амаль на нулевым здароўі пачнем атаку. Калі я на доўгі сад пасперю. Так, у нас сяляне тут на выбор, херня нейкая. Может, тут есть что? Не толькі чуткі наняць. Знахарка. Ахоўнік яшчэ. Давайте наймем ахоўніка. Будзе ў нас. Ну, у нас, на жаль, няма гэтых самых. Просто няма карацей. Чаго? Зараз найміты патрэбны, бо без іх мы там замак не возьмем просто ніяк. Я зараз паглядзеў. Стралок ёсць, малады шляхціц, Аксель. Шляхціцы да халеры. Вось ты пойдзеш у нас у армію. Чаму я тебе наняць не могу? Замкавага ўтрымання замала. Так пачакайце-ка. Гэта наняць без... Гэта па тыпу іх можна наняць без... Я не разумею. Польдзі дуб. Ён ахоўнік таксама, але ён што, як па тыпу ёсць розніца між наймітам не наймітам? Ну, просто я зараз узяў, і я зараз губляю грошы, так? Ну, вось зараз канкрэтна, наняў аднаго. Зразумеў, усё, у горадзе тыя, якія будуць заставацца на зусім. Якраз такі. Зразумеў. Таму я не магу ўзяць іх, таму што мне месца няма. Мне патрэбна яшчэ наймітаў знайсці. Грошкі улятаюць. Калі ён захоплівае гэты доўгі сад? Ён проста сам па сабе знікае, альбо што? Я ўпэўнены, сюды армія не прыходзіць. Ну ладно, давайте. І гэта не найміты. Паляўнічая.
Мне падаецца, там была армія... Ну, дзесьці яшчэ. Блін, дзе наняць-то? І гэтыя не найміты. Там лагер наймітаў быў вось в тым баку. Пойдем туды. Папярышча вёскі. Дезертиры. Вот этот лагерь. А наемников. Тут докладно повинны быть наемники и только наемники. Правильно? Дезертир есть. Браконьер и знахарка. Наймем еще... Наймем знахарку одну. Наймем... Браконьеры это будет стрелок. Яшчэ. И вось вы двое. Усё, гэта будуць мне зараз грошы улетяць імгненна просто. Галоўна, каб дзень не скончыўся, і ў мяне грошы не забралі. Вот з гэтым я магу яшчэ перамагчы, тэарэтычна. Грошыкі, калі ласка, не збягіце ўсе. А не час працаваць? Блин, я жадаю ўжо штурмануць замак. Раз уж такая справа. Давайте атакуем, пачынаем штурм. З гэтай арміі мы возьмем. Потым іх просто распусцім. Так. Працаваць так-то час, але ў мяне, скажем так, я шмат чаго паспеў за апошні час, не ведаю просто ўсё на прарыве, таму я наганю. Гэта не такая праблема. Так. Ау, настреливают нашему дуэлянту. Ты 18 пошкодженняў. Може сталкам нехай накидают. Давайте арбалетчику тому. Полячить обовязково дуэлянта. Яны абодва мне адкажуць. Ну давайте сюда. Блин, трэба было абіраць одну цель. Не, дрэнна зрабіў, трэба было правага атакаваць. Потому что ў ідэале усе, ну, сканцэнтравацца на атаке аднаго. Так. Вось, давайте у арбалетчика целиться. Лячэнне. Аднаго найміта зараз і згубім, дарэчы. Так, ёсць. Не только просто, але мы пробиваемся. Усё яшчэ... Давайте вось гэтага падлечым. Ён у небяспецы зараз. Блин, як ён дзіды накидывае просто контратаками болюча. Минус арбалетчик, так? Усё, пайшло. Мы пробіліся на бэклайн. Будем зараз тут перамагаць. Мінус стралкі. У знахаркі ўсё яшчэ няма. Блин, здароўя дастаткова. Блин, ты, калі оборону, баранчую паставу. Тань. Нам патрэбна пазбавіцца ад гэтага чэла з дзідай, бо ён б'е просто жесть. Я вельмі жадаю, каб раунд просто скончыўся на тым, што я вось гэтага лучніка перамог і ўсё, і не патрэбна было нічога больш рабіць. Але мне падаецца, што не, гэта не варыянт. Таму настрэліваем, чым можам. І наш герой павінен перажыць гэту атаку, так? Цудоўна. Ёсць, перамога. Наймітаў можна прыбраць. Замак мы ўзялі. Войскі Лянгарда разбітыя, а замак ягоны цяпер належыць мне, падобна на тое, што я пакончыў з ангардамі. Падаткі з уладанняў. Забраць сабраныя падаткі. Добра. Там замак, мне тут няма чаго рабіць.
в прынцыпе. Пазбаўляемся ад нашых гэтых намітаў, просто распускаем іх. Як мне іх адправіць? Ты. Вось выгнаць персонажа, вось оно. Выгнаць цябе, выгнаць цябе, выгнаць цябе і цябе. Усё, вярнуліся да нашага пачатковага стану. Ну і цудоўненька. Атрымліваецца, мы і прасунуліся, і замак захапілі. Дарэчы, і гэта можа ўжо цягаць. Так у рукапашным баі, гэта мацней атрымліваецца. Нешта канфліктнае трошкі. Вось гэта яшчэ, не ўсе. У замку можна кагосьці пакінуць, яны будуць патроху расці. Наймітаў я пакідаць не буду дакладна. Войска мне не хапае зараз нават для маіх мэтаў, ну просто для маёй мэты. Таму я бы не пакідаў. Ну, літаральна не мой варыянт. Зараз пайсці палячыцца, і тады ўжо нешта вырашаць можна. Вось. Наступнае, давайте, я ўжо буду пакрыху скончваць. Мы атрымалі ў выніку ўсё ж такі прагрэс па галоўнай місіі, гэта вярнуць сабе свае землі. І зараз нам патрэбна просто потом абраць кагосьці аднаго яшчэ, каго мы пераможам. І тут пытанне, хціўца альбо ваяра перамагчы. Ось, будзем вырашаць гэта ў апошні раз. Тых, хто без грошыкаў. Так, я разумею, але тых, што без грошыкаў, якраз такі мне патрэбна армія. Ну, зараз. Зараз у мяне на аднаго больш стала, дарэчы, і зараз мае сэнс ужо гэта. Яшчэ паглядзім. Добренька. На гэтым буду захоўвацца. Захаваемся вось тут. Там можна было бы нават назву даць гэтаму, але ладно. Чарцей перамаглі таксама. Не, мы насамрэч шмат чаго зрабілі. Гульня файная, я шчыра скажу, мне вельмі падабаецца. Мне падабаюцца героі, мне падабаецца гэтая гульня, таму што гэта літаральна героі проста ў іншы сеттынг і трошкі па-іншаму пабудавана баявая сістэма. Пры гэтым бойкі не зацягваюцца. Скажем так, у героях бывае такое, што ты дзяўбеш місію і вельмі доўга, а тут ёсць што парабіць на мапе і ёсць куды пайсці, з кім паразмаўляць. Ось, таму ты не толькі бойкамі займаешся і проста сваімі рэсурсамі, а яшчэ і проста, сачыш за гісторыяй. Гэта круто. Так, што ў нас? Хто займаецца? Курісу зараз малюе, і мне падаецца, толькі-толькі пачала. Я буду перадаваць вас да яе. Я не магу зараз паглядзець, ці пачала яна сапраўды ці не. Вось. А лакалізацыя ўвогуле проста 100% дадае да гульні, просто буст. Ось, добренька. Курісу толькі пачынае, літаральна толькі запусціла. Вас ёй перадам. Жадаю вам добрага дня, а сам пайду працаваць, самы час ужо. Збіраецца рэйд. Не пужайцеся, што музыка адключылася. Сачу за чатам яшчэ. Толькі так і магу зараз. Да пабачэння. На лакалізацыю не, гэта не мод. Гэта беларускія распрацоўшчыкі. Гульня імі зроблена.